Я на гэтым тыдні крыху пазмагаўся са сваёй вось гэтай імпатэнцыяй і гульнявай імпатэнцыяй і гэта асноўны выпуск фільмы не ведаю калі ты будзеш пра гульні распавядаць? Я пра фільм. Вось. Але я зараз вельмі дзіўна хачу распавесці пра фільм, таму што я забыў ягоную назву, але я просто заставлю спасылку на MDB ці просто назву фільма. Кароче, я паглядзеў, гэта было учора, я быў вельмі здзіўлены. Нікалас Кейдж, той самы, які ўгнаць за 60 секунд, піпец, і яшчэ ёбаны вал трэш-фільмаў, у якіх ён здымаўся пасля 90-х. Пра той самы фільм пра самого Нікаласа Кейджа? Да, я яго паглядзеў. Чувак, гэта глядзі. Гэта кампіляцыя ўсіх трэшовых фільмаў Нікаласа Кейджа ў адным месцы. Да, з Педро Паскалем. Я спачатку ставіўся да гэтага як да сранага крынжа, а потым я пачаў атрымліваць такую моцную асалоду. І атрымліваецца, што яны некалькі разоў мяняюць жанр фільма, таму што у якісьці момант гэта проста меладрама, у якісьці момант гэта такі шпіёнскі дэтэктыў, пасля гэтага пачынаецца стандартны фільм Нікаласа Кейджа, блокбастерны, ведаеш, з стрэльбой, пагонямі, усім гэтым. А сканчваецца ён просто, ведаеш, на такой слязлівай ноце, дзе і увесь фільм пранізаны тое, што Нікалас Кейдж размаўляе з маладой версіяй сябе. Вось, сябе. Ён прыходзіць тыпу да старога, і ён імее яму ў галаву, што тыпу ты больш не зорка, што ты вось, ну тыпу... Эмінем на гэтым апошні альбом зрабіў. Да, і дарэчы, вы можете паглядзець, не памятаю імя блогера, але просто вбейце Эмінем інтэрв'ю. Гэта зараз вельмі хайповы відос, дзе Эмінем сам Slim Shady. Да, Эмінем размаўляе са Slim Shady. Там просто актор, які вельмі падобны да Эмінема внешне. Вось. Кароче, фільм Нікаласа Кейджа вельмі моцна раю просто, каб крыху адпачыць ад усёй херні, якая вось ёсць у вашым жыцці. Просто 2 гадзіны 20 хвілін просто вы будете расслаблена глядзець некую херню. Прычым там вельмі шмат адсылак на старыя фільмы Нікаласа Кейджа, пачынаючы з твара са шрамам, ці твара, я ўжо не памятаю, як гэты фільм здымаўся. Ён там здымаўся, гэты фільм пра тое, што твар Нікаласа Кейджа перасадзілі іншаму чуваку. Вось, Джоні Траволта. Вось, яны, атрымліваецца, памяняліся тварамі. Слухай, адзіны фільм з Нікаласам Кейджам, які я глядзеў... Піпец? Ну, 2 фільмы. Браты па зброі. Да, таксама. Вось, прям, ну, ён мне спадабаўся. Гаўгнай за 60 секунд. Але калі я даведаўся тое, што браты па зброі гэта зроблены фільм па гісторыі аднаго расійскага... Ну да. Мужычка, я такі, блин. Короче, гэта ўсё па адчуваннях, ведаеш, нібыта ты паглядзеў блокбастер на касеце з 90-х. Вось. Ёсць такое нейкае адчуванне, таму што ён сапраўды зроблены так. Таксама нейкі фільм, нешта кшталту ФНАФа, ну, Five Nights at Freddy's. Вось, але з Нікаласам Кейджем. Прыкладна я ўяўляю, што Дысней Джон Траволта. Вось таксама велічэзная зорка тых часоў. Я памятаю, што Траволта здымаўся, па-першае, і ў баевіках. Пачакай, гэта ж той жа чувак, які падчас ежы выстреліў дзяўчыне ў галаву. Я не ведаю. Гэта ў фільме было. Гэта не ў жыцці, калі што. Магчыма, я дакладна не памятаю. Гэта ты... Просто не памятаю, як выглядае Джон Траволта. Крымінальнае чтыва. Я зразумею, як выглядае Траволта. Які танчыў там. Ён жа таксама быў велічэзнай кіназоркай, і у яго ёсць... Можа, проста мы гэтыя фільмы. Прышпільны фільм ёсць стары, з 90-х камедыя, яна была ў мяне на касеце, што вы гаваріў на расійскім перакладзе. Кароче, гэты фільм пра немаўля, якое толькі што нарадзілі, і ён намагаецца звесці сваю мамку з мужиком. Таму што, ну, атрымліваецца, бацька гэтага немаўля, ён адразу ж сышоў, як даведаўся, што яна цяжарная. Вось, і немаўля, тыпу, робіць усё, каб яе матка сайшлася з Джоном Траволтай. Вось, вельмі прышпільны фільм. Ну, такой, тыпу, ведаеш, гэта камедыя катэгорыі Б. Вось, гэта вось накшталт таго, вось, мабыць, ты глядзеў, ёсць камедыя пра Сенбернара, сабаку,
Фелікс лепшы сябар сям'і. Не, ну вось гэта камедыі 90-х, якія на ВКС-касетах, яны не адбываліся ніколі ў жыцці ў пракаце, але яны адразу выходзілі ў дамашні пракат. Для мяне адразу асацыяцыі гэта супернянькі ці нянькі просто пра двух намацаваных. Да, вось гэта з той жа оперы адзін у адзін. І я не ведаю, вось напрыклад у нас якісьці, я памятаю, што я распавядаў, што у мяне на касеце быў Роботек, у якімсьці адным з першых выпускаў першага гікаўскага. Вось якраз тады вельмі шмат і амерыканскіх і еўрапейскіх мультыкаў пачалі адразу выходзіць на ВХС, не выходзячы ў шырокі пракат, а адразу ў хаце. І вось, напрыклад, там была такая штука «Даліна папаротнікаў», мабыць, ты ведаеш. Гэта вельмі цудоўны мультфільм, якога ніхто не ведае. Ён це такі часам танны, і гэта мультфільм пра вырубку лесу ў джунглях. Што? Ну, змяні позу. Ставай ракам. Вось, гэта вельмі прышпільная тэма. Таму што я не ведаю, чаму вось гэта ж та ж самая тэма, чаму я набываю сабе калекцыяную гэтыя касеты. Чаму мне падабаюцца касетныя плееры, усе гэтыя маленькія ці касетныя дэкі. Мне здаецца, мне просто ностальгію прабівае на дзяцінства. Вось. Ну слухай, ну ты ж не набываеш нешта. Я вось недавно пераглядзеў з велічэзным задавальненнем. У мяне у пірацкім перакладзе калісьці мой дзед з Магілёў 4. Не, ён запісаў фільм «Газонакасільшчык». Я вось недавно яго перагляджваў. А, ты ж распавядаў пра яго. Да. Пан Пламбір. Здравствуйте. Слухай, да твайго пытання, куды знік Джон Траволта, мне падаецца, што гэта... Яны да сіх здымаюцца, але мы проста гэтыя фільмы не глядзім. Гэта тое ж самае, што куды знік Нікалас Кейдж. Ой, Нікалас Кейдж, не. Там мы ведаем, які-небудзь Стэтхэм ці яшчэ нехта. Ну, гэта ж проста зоркі баевікоў, якія зараз уже нам проста тупа не цікава глядзець. І ўсё. Зараз просто тыя людзі, якія любяць фарсаж, умоўны, яны просто пачнуць вельмі моцна. Слухай, хто любіць фарсаж? Да, дарэчы, я ніколі не бачу аўдыторыю. Не, ладно, у нас ёсць аўдыторыя фарсажа. Не, ён таксама не любіць. А, у нас у сэнсе у нашых любімых зорачак слухачэй? Не, ці кампаніі? У нашай кампаніі. О! А, ну, блядь! Чалавек, які сапраўды любіць фарсаж, вось, з велічэзным задавальненнем усе фільмы глядзець. Вось, таму... Поспехаў яму. Да, таму магчыма. Загуглі, што значыць вкус. Вось, прывітанне сябры. Лабадзена, першы гікаўскі. Так, мы вырашылі назваць гэты, абазначыць гэты выпуск 61.8, таму што атрымліваецца 69. Таму што... Які тупы жарт. Просто... Мне здаецца, увесь гэты сэнс нашага падкасту. Да, ці што, у нас там на Патрыёне з'явіўся тыдзень таму падкаст пад назвай «Усім еўрапейскім братанам аналіз не абмежаваны» ці скарочана «Уебан». Вось, раю паслухаць, я там распавядаю пра... Гэтая назва не была сагласаваная. Ці што, да. Яна нарадзілася проста выпадкова. Вось, першы выпуск у нас там пра тое, як зразумець сучасную філасофію, якія сучасныя філасофскія канцэпцыі існуюць. Калі цікава, паслухайце. А второй выпуск я сёння буду записывать, не веду, калі выйдзе, мабыць, не выйдзе, як это надзвычайна бывае. Пра гісторыю мамаёбства ў мемах. Я вельмі добра вывучыў гэтае пытанне. Я здзівіўся, калі даведаўся, што гэта не толькі першы клас зрабіў. Да, і вы здзівіцеся, колькі соцен год гэтаму. Ось, мамаёбства в мемах існавала яшчэ. Яшчэ тиранозавр. Да. Яшчэ тиранозавр, ёб твою мамку. Ось. Меней лаянкі. Да. Што у нас здарылася? У нас здарылася тое, што мы... Здарылася, ведаеш, што цікавае? Што мы зафакапілі гук на тым выпуске. Я спадзяюся, што на гэтым выпуске у нас будзе крыху лепей, таму што новае памяшканне, новае, ну, па-новаму падлучана абсталяванне. Мы хваляваліся, прабачце нас. Да. Вось, таму ў выніку мы сёння пішемся на ноутбук, я не змагу з яго чытаць навіны, і мы вырашылі зрабіць геніяльна. Мы вырашылі закінуць усе шоу-ноты подкаста на Kindle, да. Мне падаецца, прышпільна тое, што у Kindle, калі ёсць у загалоўкі у кароткая, ён не распазнае гэтую літару, але калі яна проста ёсць у тэксце, то ўсё заебісь. Мне падаецца, што на наступны падкаст, ну, мы згубілі Kindle, таму мы раздрукавалі гэта на печатнай машынкі. Бля, давай, слухай, реально. А як яна працуе, ведаеш, дзе мы даведаліся? У
новым відэа Гомзіка. Сур'ёзна, і пра што ён? Новае відэа Гомзіка. Ён клавіатуру сваю распіліў на 2 часткі. Да. Так. А яшчэ ён Ён распавёў, адкуль з'явілася гэта кверці. Цікава, я бы абавязкова паглядзеў. А ты ведаеш, чаму у сучасных клавіатур ось усе букаўкі, мяне ўвесь час гэта вельмі пянтэжыла, мяне гэтае пытанне, чаму яны ўсе змешчаны крыху? Сур'ёзна, да. Так, так. Цікава. Аб гэтым вы можете даведацца ў новым відэа Гомзіка. Ці што спасылачка ў апісанні. Так, Гомзік. Лёша, грошы занесе, калі ласка. Ён і так заносіць, ён падпісчык Патрыёна. Мне прычым здаецца, што ён адзін з нашых самых найвышэйшых ціраў падпісчыкаў. Ён нам заносіць 20-ку. Магчыма. Вось, ці што занесці нам грошыкі праз Patreon можна па спасылкі ў апісанні, там ёсць эксклюзіўныя падкасты. І нават да гэтага падкаста мы запісалі эксклюзіўную частку пра макароны з сырам. Дзядзька, што падкаст? У нас же там ёсць цудоўная суполка, дзе сидзім. Лепшая. Сидзяць нашы лепшыя падпіснікі, падпісачнікі. Падпісанты. Падпіванты. Да. Вось. Можете там з Вожыкам паразмаўляць, у якога, дарэчы, нядаўна выйшаў... А у нас суполкі Лёша і ці барада выдалі. Все, ты ведаў? Его заебали! У меня просто такая маленькая традиция, когда я с працы прихожу, ну, я же весь день у ТикТоку не сидел. Я начинаю бомбить суполку ТикТоками. Это цалком нормально. Так, и все просто молчать, и там некалькі реакций з'является. Так вось, Вожик выпустил новую агучку. Агучку ведаешь чего? Гарри Поттера? Не Гарри Поттера. Я працаваў так вар'яцкі гэты тыдзень, я нават не чытаў, што вы туды пісалі. Ну ён у агульны доступ, зараз у агульным доступе можна паглядзець Пальбоа Кімба. Калі што? Ёзна? Ніхуя. На беларускай мове у агучцы. Не хочаш паглядзець пасля... Домой хочу пасля запісу. Ладно. Ці ў карчму. У карчму, якой вы можете дапамагчы працаваць далі. Дарэчы, у мінулым выпуску Лёша сказаў, што яна не працуе. Яна працуе, да, прабачце, я памыліўся. Просто мне здаецца, я прыходзіў у той час, калі яна не працуе. Всё добра. Так. Прычым у той же дзень я глядзеў гісторыю, які там усе тусіць, я такі. Да. Прабачце, шаноўнае гаспадарства. Так атрымалася. Вось так. А яшчэ ведаеш што? Усім любителям халявы. Еўрапейскім братанам, так. Калі вы падпісаны на каго-небудзь там будзе нейкі пералік з беларускіх стрімераў, то можете атрымаць, падпісацца і атрымаць падпіску на 3 месяцы на Apple TV+. 3 месяца. Гэта Теда Ласса можна некалькі разоў пераглядзець. Да, не толькі яго. Можна яшчэ Foundation. Можна яшчэ паглядзець Бункер. Ці Забойцы. Да, ну вы зразумелі. Короче, можете, ось там будзе спасылачка таксама на пост Богемы, дзе вы можете гэта ўсё паглядзець, падпісацца. Можете на Богему падпісацца. Так. Што яшчэ? Я на гэтым тыдні, ведаеш што? Я вырашыў зноў, ты ведаеш пра маю любоў да гульні Pillars of Eternity. Так. Але я прапусціў другую частку гэтай гульні пад назвай Pillars of Eternity 2, як нечакана. Deadfire. Гэта цікава тое, што я вырашыў яна ж ёсць у падпісцы геймпаса, але я вырашыў, нахіра мне MacBook. На яго ж таксама выходзяць гульні. Паспрабую пагуляць на MacBook'е. Я набыў яе у Гоге. Вось, не пытайце, чаму праз Гог, потому што там была вельмі вялікая знижка. Я набыў аж за цэлых 4 евро. Вось, я не разорыўся, не? Не разорыўся? Было блізка да таго, таму што на рахунцы было 5 евро. Вау! Вось, пажыраць Pillars of Eternity, ты зразумеў, як бы, якія ў мяне перакананні ў жыцці. Так, Да, вось, я пагуляў у Pillars of Eternity Deadfire, мне здаецца, гадзін 5. Да. Я за задавальненнем, мне здаецца, туды яшчэ павярнуся сёння, калі я запішу ўсё ж такі частку для нашага цудоўнага падкасту «Уебан». Гэта абрэвіатура, я не лайк. Усім еўрапейскім братанам аналіз не абмежаваны. Вось, кароч, што я заўважыў? Pillars of Eternity 2, па-першае, яна ж прадалася не так добра, як першая частка, таму што першая частка прадалася 400 000 копій, а гэта прадалася 200, то бок у 2 разы ніжэй. Пры тым, што...
Окей. Короче, яны не смаглі яе купіць, і змест гэтага, калі іх набыла зараз Microsoft, яны пачалі рабіць вось зараз гэты Avowed, які сёння перанеслі на год наперад, яна выйдзе праз год. Вось. І Avowed же адбываецца. Ты ведаеш, чаму яго перанеслі? Што? Ты ведаеш, чаму яго перанеслі? Ну, не ведаю, пра скарачэнне, магчыма. Не. Як яны патлумачылі гэты перанос, вось вам маленькая нечаканая навіна пасярод разгону. Гэты перанос звязаны з тым, што выходзіць вельмі шмат добрых тайтлаў, і каб просто тыпу яна атрымала сваю аўдыторыю, каб на нешта іншае. Тыпу ведаеш, гэта як выпусціць Forspoken, калі выходзіць Elden Ring. Окей, да. Вось. Але ведаеш, якія тайтлы выходзяць у той момант, калі яны хацелі выпусціць Evolved адразу? Новы Star Wars, які выглядае, прабачце, як гаўно. Бля, увогуле са Star Wars. Дзядзька, гэта гульня ад Ubisoft. Да, нема ніякіх прэтэнзій. Слухай, адзіны вялікі плюс, нядаўна з'явілася там 20 хвілін геймплею, вельмі вялікі плюс, які я ў гэтым геймплею знайшоў, гэта тое, што ўсе лакацыі вельмі добра зроблены. У сэнсе дызайну. Графон гаўно. Вось, але дызайн лакацый вельмі прышпільны. Ты бачыш, вось гэта, ведаеш, калі ты на нейкім крэйсеры імперыі, то там усё такое металёвае, усё там шкло, вось такое. А калі ты на нейкай планеце, у нейкім засаным горадзе, там засаны горад. Я такі, зроблена у плане дызайну вельмі прышпільна. Вось, акрамя Star Wars у гэты же момант яшчэ і выходзіць Assassin's Creed Shadow. Вось, і карацей на фоне гэтага яны такія, мы перанесем нашу гульню. Да, слухай, і драчыльні ад Ubisoft, якія вось слухай, две драчыльні ад Ubisoft выходзяць. Да. Таму магчыма, яны сапраўды могуць адцягнуць ад Obsidian на нейкую увагу, таму што гэта гульні на вельмі шырокую аўдыторыю, а Avowed, я чакаю. Гэта першая гульня з часоў умоўнага Fallout 3 New Vegas, якая арыентавана на вельмі шырокую аўдыторыю, таму што глядзі, быў Pillars of Eternity, які арыентаваны цалкам на гульцоў старых RPG. Потым была Tyranny, якая таксама цалкам арыентаваная вось на ўсіх людзей, якія гуляюць у Baldur's Gate, якія гуляюць у Pathfinder і гэтак далей. А пасля гэтага быў Pillars of Eternity 2. Гуляць у Pathfinder. Да. І яны пасля гэтага ж выпускалі Будь здаров. Нас пажыт. Яны ж пасля гэтага яшчэ выпускалі вось гэты клон Fallout Outer Worlds. Вось, які таксама ніхіра не выстрэліў. Але вельмі добрая гульня. Яна вельмі добрая, але яе трэба распробаваць. Так. Таму што яна ў першых, мне здаецца, 15 гадзінах свайго геймплея, яна вельмі сумная. Вось пакуль ты знаходзішся, вось там ёсць самы першы горад, у які ты прылетаеш на сваім караблі. Вось гэты першы горад, калі ты памятаеш, там паўстанцы, там трэба гэтую станцыю рамантаваць. І вось якраз гэтых першых 10-15 гадзін яны такія сумныя. Калі ты вось патрапляеш, я вось памятаю, ты патрапляеш на станцыю, дзе табе трэба расціць ракавыя пухліны на жывёлах, каб пракарміць каманду, вось, якая там на станцыі. Гэта рэальна прышпільна, там ёсць рэальна прышпільныя квесты. Галоўная лінія там сюжэтная, яна не такая моцная, але там сапраўды шмат прышпільных проста квестаў, проста можна пазаліпаць у іх. Я думаю, што Avowed будзе той жа самай гульнёй, якая вось знаходзіцца паміж Pillars of Eternity ў плане пагружэння, то бок гэта будзе вельмі шмат дыалогаў і гэтак далей. Першы Pillars of Eternity нашмат больш не тактычны RPG, а гэта нашмат больш інтэрактыўная кніга, насамрэч, з тэкставымі квестамі і ўсім гэтым. Вось, мне здаецца, што Avowed гэта будзе Pillars of Eternity, але з кропкі зору больш такой The Elder Scrolls. То бок гэта больш нацэленае на вывучэнне міра, не такога аграменнага, як у RPG. Да. То бок гэта RPG іншага кшталту. Так. Глядае на пакуль што прышпільна. Да. Так вось, Pillars of Eternity 2 для мяне не вельмі шмат адрозніваецца ад першай Pillars of Eternity. Гэта спроба, ведаеш, зрабіць класічны сіквел, калі мы вось усё тое, што не вкаціла гульцам, мы гэта выражам, а тое, што яны прасілі, мы дададзім. Вось гульцам не вельмі падабаўся менеджмент. Як кампаніі і павінны рабіць? Да. То бок вось гульцам не падабалася тое, што у цябе ёсць крэпасць, у якой трэба рабіць менеджмент, таму што ён ні да чаго не прыводзіў. Яны гэтую крэпасць разбурылі і змест яе дадалі карабель.
Але таксама вельмі дзіўна, таму што там у цябе, напрыклад, ёсць узровень прыпасаў каманды, яго трэба папаўняць і гэтак далей, і гэтак далей. І за, вось там, груба кажучы, за першыя гадзіны геймплея, якія ты адгуляў, я там уже дайшоў до 3-го горада, атрымліваецца, што ў мяне адзін раз была галодная каманда, калі мне яе толькі далі. Вось калі ў цябе спецыйна заніжаныя статы былі, вось далі гэта ўсё нічога не займае. Довольно прышпільная сістэма змест таго, каб грабіць караваны, ты займаешся піратствам на моры, ты можаш займацца, можаш мне не займацца. Гэта гульня, якая, прям цікавая. Я не могу сказаць, што яна прям цікавая, гэта нармальны прадстаўнік нармальнай РПГ. Калі чалавек з РПГ, я не ведаю, гуляў выключна ў Baldur's Gate 3. Яму спадабаецца. Я бы там ёсць некаторы чалавек, які з РПГ толькі ў Baldur's Gate 3 гуляў. Вар'ят. Занон. Кароч, прышпіл у тым, што там даволі складаны мір. Я бы раіў паглядзець які-небудзь лорны відос, каб зразумець, што адбываецца. 4 гадзіны. Другая гульня — гэта прамы працяг першай. І старт твоей гульні і так далей, яно залежыць ад таго, як ты скончыў першую гульню. А першая гульня даволі складаная ў тым плане, што гэта інтэрактыўна. Гэта што, Mass Effect? У ёй вельмі шмат тэксту. Вось. Цябе гэта не пужае. Кароч, я насамрэч, калі вам... Да, мне здаецца, што гэта нешта накшталт таго. Па ўзроўню, колькі табе трэба чытаць. Гэта рэальна. Вось, там нармальны сюжэт, я б яго не душуся. Вось, я не магу сказаць, што такі нейкі... Кшталцоўны. Да. Ён час ад часу нелагічны, але пры гэтым ён зусім не брыдкі. Не брыдкі, ён можа цябе засасаць. Вось, і ты з задавальненнем, і прычым ведаеш, у чым прыспільнасць. Там ёсць баёўка тактычная проста з актыўнай паўзай, а ёсць пакрокавая баёўка. Што табе больш падабаецца, то і абірай. Вось. І гэта можна пераключыць, атрымліваецца толькі тады, калі ты ствараеш свайго персанажа. Гэта нельга пераключыць, як у Pathfinder. Час гульні. Да, ты адразу павінен выбраць рэжым. Вось. І калі ты не ведаеш, які табе спадабаецца? Калі табе падабаецца больш хардкорная, калі ты хочаш врубіць сабе хардкорную складанасць, тады 100% тебе трэба пакрокава. Выйдзі на вуліцу, пазнаёмся. Глядзі, я гуляю проста на норме, на звычайным норме. Гэта не ўзровень, дзе проста гісторыя. Там ёсць таксама такая навада. Але гэта і не без досыць хардкорную, там цябе разматывае. І я гуляю з актыўнай паўзай, і мне нармальна, яно адзін раз мяне прымусіла запацець. Вось на першым босе, які цябе проста навушае. Актыўная паўза — гэта ж калі цалкам бой стапаецца. Да. Бо я блытаю увесь час з гэтай сістэмай, як у Dragon Age. Яна ёсць. Калі ты ціскаеш на паўзу, і ўсё стопаецца, ты проста даеш усім гэта. Што трэба рабіць? Наказы, а потым яны проста ўсё. Да. Не. Ты можаш пакрокава. Вось пакрокава. Да, карач, у цэлым я не ўпэўнены, што гэта зайдзе ўсім, але калі, мне здаецца, калі табе падабаецца Baldur's Gate, калі табе падабаецца Neverwinter Nights, Dragon Age ты же самы. Яно можа цябе зайдзе. Але ўсё ж я раю пачаткова паглядзець проста лор першай часткі. Вы можете просто паглядзець сюжэт і ўсё. Там, мне здаецца, відосы пра сюжэт хапае на кожнай мове. Акрамя беларускай. Да. Карач, даволі прышпільна. Вось, чым яшчэ займаўся? Пераглядзеў першы сезон Теда Ласа. Далей не пачаў глядзець, нешта не цяжка. Я б так бы хацеў што-нибудь паглядзець, але я працую па 5 дзён. Чувак, я хочу з тобой падзяліцца проста на прыгрузку. Глядзі. У мяне, у знаёмага, ён мой сусед, у яго дома валяецца Oculus Quest 2. Я яго паспрабаваў. Oculus Quest другі, не трэці. Трэці каштуе зараз 699 евро, 550, мне здаецца, па знижке у топа-цэнтрасе. А другі можна набыць новы там за 230-250. Я у гэтым Oculus Quest, ён яго набыў, каб глядзець фільмы. Я спачатку прыймаў гэта як вар'яцтва. Я ў яго ўзяў іх, і я пачаў глядзець апошніх мсціўцаў у гэтым шлеме. І ў яго стаіць нейкая аплікацыя, я не ведаю, мабыць, гэта слухае Гомзік, ці нехто, хто валодае, вы можете просто там лікбез напісаць, як глядзець фільмы ў VR, коратка, калі не складана. Кароч, у яго стаіць аплікацыя, якая просто капіюе кінотэатр, вось, аймаксаўскі,
і ён туды запампаваў 3D фільм. Чувак, па-першае, я упершыню ў жыцці убачыў 3D, сапраўднае 3D. Нашмат лепей, чым у любым IMAX, нашмат лепей, чым у любым кинотеатры. Там же цалкам у тебя погружение идет. Так, ну, это же не просто плоский экран. По-другое, у яго ён сабе набыў яшчэ навушнікі унутрыканальныя, я не памятаю, нормальныя унутрыканальныя моніторы. Там ёсць 3,5 раз'ём, ён іх просто падлучае туды, завешивае і глядзіць фільм. І ты сидишь, глядишь фильм, там у нехто побач такі. Па-першае, там чувак, там ёсць 3D-гук. Вось, сапраўдна, гэта вельмі класна. І я сиджу і думаю, блямба, можа мне набыць сабе вось якраз такі Oculus Quest 2, і каб не марнаваць грошы на гэта, таму што я паглядзеў, мне відарыс па якасці нармальна цалкам. Я не магу сказаць, я не спрабаваў трэці Oculus Quest, мабыць, там нейкія матрыцы іншыя, там просто сапраўдны вау. То бок мне не трэба ўсе гэтыя функцыі дадатковай рэальнасці і так далей. Чувак, рэальна прышпільна глядзець фільмы. Гэта зусім іншы экспірыенс. Я спрабаваў розныя бітсейберы. Вось, што я там, Assassin's Creed нейкі спрабаваў, які выпускалі. Я крыху пагуляў у Half-Life Alyx. Я не прайшоў цалкам, але я хадзіў. Але ж пачакай, для яго падлучэння да... Не трэба. У тым ты фішка, чувак. І яшчэ наверх яго вельмі проста прашыць. І там стаіць звычайны Android. І ты ў яго устанавливаешь аплікацыю, якая просто, ну, з якой ты можаш любую херню спампаваць. Бля, ты мне зараз яго так прарэкламуеш, і адразу я па свае адчуванні. Я вось таксама думаю, блямба, можа яго няма зараз 100%. Да і, бля, можна знайти геймплей. Да, але іх там на скільбю валяецца просто хоць дупы еш новых там по кошту ад 250 до 360, в залежнасці там ад 64 там до 512 гигабайт. То бок у комплекце у яго няма ніякіх слухаў. Нет, але там есть убудаваныя навушнікі, ну не навушнікі, типу это дынамікі. Накладныя. Да, не накладныя, но туды убудаваныя, нармальныя таксама як. Вось, кароч, гэта вельмі прышпільна. Я паспрабаваў, я ў яго узяў, паглядзеў, я цалкам паглядзеў мсціўцаў у 3D. Вось, я такі вау, рэальна вау. Вось, пасля гэтага я паглядзеў не памятаю, што гэта быў нейкі фантастычны фільм катэгорыі Б. Бля, пасажыры ён называўся, ці як уже дакладна не памятаю. Пра чувака, які лецеў на касмічным карабеле і прачнуўся з гібернацыі раней, чым усе спалі, а ён прачнуўся. Ну і там, дзе ён яшчэ дзяўчыну адну. Да. Вось я паглядзеў частку гэтага фільма, я просто не паспеў даглядзець, таму што трэба было працаваць. Вось, і я паспрабаваў, ён мне включыў нейкую гульню галаваломку, дзе ты просто вось ведаеш, гэта нешта накшталт Escape Room, адчуванне, нібыта ты ў квест пайшоў. І я такі, вау, гэта рэальна прышпільна. Вось, і я, кароч, хожу, матаю сабе зараз гэта на галаву, таму што гэта зусім іншы экспірыенс. І вось мы з ім пра гэта размаўлялі, ён кажа, чувак, тут сапраўды ёсць цікавыя гульні. Тыпу, гэта вось тое, што дае табе Nintendo па адчуванню. Гэта гульні зусім не пра графло, гэта не пра сюжэт, гэта пра механіку і экспірыенс. Па-першае, я сапраўды паверыў, я не спрабаваў ніякі хорар у ім, але мне здаецца, калі я паспрабую, я там пиздос, якія моцныя кірпічы будуць складаць. І па-другое, для мяне гэта 100% можа быць прылады для таго, каб глядзець фільмы. Вось я зараз задумаўся аб тым, што гэта ж, ну, гэта зручна глядзець фільмы. Калі-небудзь глядзеў серыялы на аграменным монітору вось у кінотэатры? Не, у цябе няма такого экспірыенса, а гэта рэальна прыйшло. Вось чувак гэты, які гэты шлем, ён кажа, я просто сабе ўвечары раблю попкорн. Кожны раз новый, з шакаладам ці салёны, просто іншы рэцэпт попкорна раблю, набываю сабе Coca-Cola Zero і просто кожны вечар гляджу адзін фільм. І ўсё. І я такі, блямба, гэта сапраўды вельмі весела. Реально вельмі весела. Разумееш, так як я чувакі, хто валодае шмат часу гэтымі шлемамі, адкажыце, ці ёсць у гэтым сэнс. Просто існуе же варыянт, што ён просто будзе ў цябе валяцца. Вось так, да. Як Switch. А з іншага боку, чувак, ну вось ён каштуе там, грубо кажучы, там, калі ты вырашыш сабе набываць версію за 250 на 256 гігоў, ён каштуе там 320 евро, я знайшоў новы. Вось, вельмі прышпільна, ну тыпу, гэта не такі аграменны кошт, тыпу, ты яго адчуеш, але ну ты пра яго забудзеш праз месяц. Ну гэта 6 пласцінак. Да. Ну
тыпу ты у стане ці што сабе магчыма гэта дазволіць ці адкласці грошы на гэта разоў яго набыць. І калі дадуць даўгі, я могу кто-небудзь распішыце просто свой экспірыенс по таму, як вы глядзіце фільмы, колькі там гулень у якіх сапраўды можна пагуляць, улічваючы тое, што у мяне няма Half-Life Алекс не пішыце. Да, типа, калі у цябе ёсць моцны комп на вінде, можна трансляваць праз Steam Link, ці як ён лічыцца. Ты можаш трансляваць ты же самы Half-Life Алекс сабе ў шлем без праблем і гуляць у ім на 100%, у цябе няма як і разумення якіх абмежаванняў. Калі ёсць... Карацей, трэба нешта, што для чаго выключна толькі гэты шлем трэба. Да, мне глядзі, я ўжо знайшоў нішу, я 100% бы хацеў паглядзець пэўную колькасць фільмаў. Але мяне пужае тое, што я не так шмат фільмаў гляджу. Але з такім вось, ведаеш, ты просто кожны вечар можаш хадзіць у кінотэатр. Пачакай, табе трэба запампоўваць туды фільм? Да, і гэта ўсё робіцца, чувак, вельмі проста. Па-першае, ты туды можаш просто набыць хуткую флешку, просто звычайную тайп-сішную, якая просто вставляецца, і ты можаш глядзець гэта. А калі я хочу з кінакіпы што-небудзь паглядзець? Ізі. Па-першае, ёсць браузер, у якім таксама можна так зрабіць. Па-другое, ты можаш спампаваць гэты фільм просто на шлем. Вось. І кінакіпа, баравік, яны дазваляюць спампаваць фільмы, і ты просто закідываеш яго ва ўнутраную памяць шлема, врубаеш віртуальны кінотэатр і глядзіш, не ведаю, вось, пушкі, які агучыў Вожак. Альба Акімба ад Вожака. Ці глядзіш, я не ведаю, нешта, вось, там, мой родны гук. Вось яны зараз Дэдпула 3-го анансавалі. Вось, ты ім грошыкі занёс, табе, як заўжды, прыслалі спасылачку прыгожую, ты яе выпампаў. Да, закінуў на шлем і з вялікім задавальненнем паглядзеў 3-го Дэдпула. Сука. Я так зараз хочу... Я так сама! Я, вырашыў, што я не буду на гэтым тыдні яго набываць. Я пакатаю гэтую мысль па галаве. У меня зараз яшчэ і заробак. У меня так сама. І я хаджу і такі, тэорыі я магу яго сабе дазволіць. Я вось хаджу і такі, блямба, а гэта ж яшчэ і ёсць VR-чат, які ты таксама... Ты таксама яго ніколі ў жыцці не спробаваў. Гэта аграменнае такое поле для дзейнасці, якой ты нівогуле ніколі не спробаваў. Калі ў нас сярод слухачэй ёсць уладальнікі шлемаў, і калі для вас гэта бяспечна, напішыце ў каментарах, калі небяспечна, напішыце, калі ласку, нам у Telegram-бот. Напішыце... Telegram-бот? Ну, да. У нас ёсць Telegram-бот? Да, і ён падпісаны Костя Прыдыбайла. Вось. Шо, блядь? Да. Кагосьці недавно быў гэты Костя Прыдыбайла, якога выдалілі з канала, бо гэта небяспечна. Ці гэта не ён? Ці гэта не тое было? Я не памятаю. Ладно. Калі у вас ёсць... Да. Распавядзіце, калі ласка, ці сапраўды маё адчуванне насамрэч такое, як ёсць. Таму што гэта проста эфект вау ад першага выкарыстання. І потым гэта не трэба... Чувак, але я вось размаўляў якраз такі з гэтым хлопцом, яго Пётр клічуць. Не ты, Пётр. Ён сказаў, што вось яна, гарнітура ў яго 4 месяцы. І ён спецыйна таксама набываў другі Oculus, каб не марнаваць грошы там 600 евро на трэці. А ты ведаеш, чым розніца паміж? Розніца ў тым, што там ёсць рэжым AR, ён з'явіўся, як у Apple Vision Pro, то бок ты можаш нешта рабіць. Да, у другім ён таксама ёсць, але ён не каляровы, ён чорна-белы. І ён хутчэй для таго, каб, ведаеш, нешта там взяць, папіць вады. Не здымае шлем. Вось, з мінусаў, што я заўважыў. Я не ведаю, колькі яго трымаецца ладаванка, але 2 гадзіны там з 2:40 мсціўцу я паглядзеў, шлем не разладаваўся. І глядзеў я не падлучоны да дрота. Вось. Ён не вельмі зручны у тым плане, што ад яго можа пацець скура. Але я, гэта вось быў... Зараз лет ідзе? Да, гэта першае. Па-другое, я пагугліў, для яго існуюць спецыйныя накладкі, якія прадуваюцца. Яны, як з некага паралона спецыйна зроблены. Вось. І усе пішуць, што гэта дазваляе вылікаваць гэта. Па-другое, усе кажуць, што ў ім складана там знаходзіцца болей там за 2-3 гадзіны. Але, чувак, я не бачу для сябе увогуле варыянта, каб я сядзеў болей за 3 гадзіны ў VR-шлеме. Па-першае, я не буду глядзець болей, чым адзін фільм, хутчэй за ўсё, ніколі. Вось, па-другое, я ў сапраўдным жыцці, калі гляджу серыялы, калі там 5 серый па 20 хвілін, гэта для мяне цалкам дастаткова. Я вельмі рэдка гляджу серыялы вось запар, вось увесь сезон. 30 серый па 20 хвілін ці 10 серый па 1,5 гадзіны. Мне такое вельмі рэдка адбываецца. Вось, гэта першае, па-другое.
ну там хутка апошні сезон Stranger Things выходзіць. Вось уяві сабе вось у гэтай аплікацыі, дзе вось онлайн-кінотэатр, напрыклад, там можна Яна платная? Яна платная, але чувак там вельмі проста спіраціць усё што заўгодна. Табе не абавязкова ці што яе набываць, яна каштуе 20 евро ці што гэта аплікацыя. Вось і там ёсць магчымасць, напрыклад, глядзець. Але мы, конечно, ўсё набываем. Там ёсць магчымасць глядзець фільмы ў лесе. Там лес, у якім нібыта стаіць велічэзны праект, такі там кемпінг, там гарыць. Я зразумеў. Вось і ты можаш абраць месца, з якога ты глядзіш. Ты можаш сесть на пешчары рад, ты можаш сесть. Короче, ты гэта вельмі прышлі. Для мяне вось я як не спрабаваў, для мяне гэта выглядае быццам просто ведаеш. Просто ты усё быццам бы просто будзе плоскае і ўсё. Ніхуя у гэтым праблема. Пагружэнне 100%. Да. Ну, акрамя і чувак, калі ты туды запампоўшыць, я глядзеў «Мсціўцаў» у 3D. І я упершыню ў жыцці літаральна убачыў, што адзначае 3D. У мяне спачатку была включена нейкая налада іншая. Там, некалькі тыпаў гэтых фільмаў існуе. Вось. І трэба просто у апісанні на торренце, калі ты паходзіш фільм у 3D, паглядзець, якога тыпу 3D, таму што я калі включыў не праз прайгравальнік, вось не праз гэтую аплікацыю, но просто нейкая іншая была з іншым кіназалам, у мяне атрымліваецца аб'екты былі не выпуклы, а впуклы. Было адчуванне, нібыта яны далей ад цябе знаходзяцца. Потым я просто змяніў, і ён сказаў, тыпу, змяні на іншую аплікацыю, я змяніў, і я такі, вау, гэта сапраўды дае вось гэты эфект 3D-хі. Вось, ну, не уяўляй сабе толькі, што гэта выглядае вось як сапраўдна, вось там не ведаю, што ты можаш там падайці з іншага боку. Не, зразумела. Але эфект прысутнасці, асабліва вось, я бы калі браў, я 100% браў бы да гэтага маніторныя навушнікі нармальныя, які унутрыканальныя абавязкова, то бок яшчэ плюс 150 евро на якія-небудзь піянераўскія вушы, якія можна набыць у саундзе, плюс наверх яшчэ гэты шлем. Короче, я катаю гэтую мысль по голове, не ведаю. Што ты думаеш? Бля. Ці просто зараз атрымалася так, што я табе яго прадаў? Атрымалася так, што ты мне прадаў тое, што я магу прыходзіць з працы і просто адпачываючы, лежачы на канапе, ось так ось. Не, адразу скажу. Магчыма, гэта можна неяк змяніць нейкімі аксесуарамі з Аліэкспрэса, але ззаді у яго вось гэтая херня, там тыпу резинка, яна не вельмі добра трымаецца. Я магу глядзець яго лёжа, але вось Пётр сказаў мне, што у яго вельмі кароткія валасы. Яно давіць на галаву? Нет, яна не давіць на галаву, яна просто не трымаецца, шлем ён з'язджае. Тыпу яму не хапае, ты калі кладзешся вось на гэтую резинку. А калі яго зацянуць? Я не ведаю, вось зноў такі трэба у кагосьці спытаць, хто ім карыстаецца часам. Тыпу сидзець у ім можна і добра. Да, нет, сядзець выдатна. Вось, ён крыху цяжкаваты, але зноў-такі, як мне Петя сказаў... Жыццё мне цяжкаватае. Не, ён сказаў, што існуе нейкія, таксама на Алікі за $20 можна набыць, вось якраз новае гэтае крыпленне ўсе. І там тыпу крыплення, у якога ззаді ёсць маленькая вага, якая тыпу яго стабілізуе, і шлем ідэальна роўна стаіць і нікуды не спалзае. Тыпу вось ты як выставіў, ты ўнутры выстаўляеш лінзы, калі ў цябе яшчэ дыоптрый, як у мяне, то бок я адразу яго паставіў, я быў без лінзаў, я паставіў яго на -3, і мне ўсё выдатна, максімальна чётка і гэтак далей. Пра эфект маскітнай сеткі, пра які кажуць, што існуе. Ну, тыпу ты бачыш пікселі, ты бачыш вось сетку. Яна ёсць, але я не магу сказаць, што ў мяне увогуле ёсць. Гэта не ты VR, які ты паспрабуеш у проста звычайным гандлёвым цэнтры. Гэта не вось гэтая кітайская херня. Гэта, тыпу, там нармальна, сапраўдна, больш-менш нармальная... Гэта тэхніка за грошы. Так, гэта тэхніка за грошы, але як я зразумеў, я проста пагугліў, тыпу, там, умоўна Apple Vision, вось трэці Oculus Quest, існуе яшчэ якісьці кітайскі, вельмі паспяховы гэты шлем віртуальнай рэальнасці, праз які таксама ўсе пірацяць. Але баланс, глядзі, калі вось умоўна 300 евро з местам 3000 з паловай за Apple Vision, да, я з задавальненнем бы яго пакарыстаў просто... Короче, блядь, мне здаецца, што я яго набуду. Я не ведаю, я яшчэ хачу пачакаць некалькі дзён, просто паглядзець. Да, можа спадзе, гэта па-першае, па-другое, ну вось мы зараз там з гэтым хлопцам працуем разам,
ён мне кідае просто кружочки з відэа, як ён у гэтым шлеме сядзіць, што ён там тыпу сёння пампую Twin Peaks, гляджу 3 сезон Twin Peaks. Вось, я такі блямба. І ён кажа, што ён 4 месяцы уже так робіць амаль кожны дзень, і што вось ён просто глядзіць у ім фільмы і час ад часу гуляе вось у гэтыя эскейп-румы. Я паглядзеў відос на Ютубе, дзе чувак зрабіў падборку усіх гулень на Oculus Quest, якія сапраўды стояць пагуляць на момант 2024 года. І гэтаму відосу, мне здаецца, пару месяцаў толькі. І ён там прывёў, мне здаецца, 30 розных тайтлаў. І там ёсць усё на кожны смак. Ад, авіасімулятараў самых банальных і аўтасімулятараў, сканчваючы галаваломкамі, эскейп-румамі, хорарамі, інтэрактыўнымі гісторыямі. Там ёсць інтэрактыўны мультфільм у VR, які зроблены нейкай студыі, і там усе пішуць, што гэта вау, гэта сапраўднае мастацтва. І, кароч, у гэтым мульціке амаль няма словаў. Гэта ён цалкам пабудаваны на амбіент музыкі, і ён тыпу сюжэт развіваецца праз тое, што ты бачыш падзеі, а не размовы. Кароч, гэта вельмі дзіўна. Блин. Да, я вось хаджу такі тыпу, я струк. Ну просто зноў такі. Гэта гучыць просто як тыпу замена тэлевізору. Да, ён ёсць побач у краме, каб ты разумеў, вось тут побач гэта знаходзіцца Кайна 24, ці пункт выдачы. І калі яго замовяць сёння, ён будзе там заўтра. І я, кароч, такі блямба. І вось якраз хутка заробак павінен быць там у панядзелак. Да, галоўна. Ну вось мне падаецца, тут уже залежыць ад таго, як ты праводзіш свой вечар. Конечно, ці ты прыходзіш, як я, моўчкі сядаеш, гатуеш сабе паесці і уключаеш сабе нешта на Ютубе, просто заліпаеш. Чувак, я на ім, дарэчы, Ютуб паглядзеў. Не, ну так разумееш, набываецца дзеля таго, каб гадзіну паглядзець Ютуб у дзень. Не, ну тыпу, Ютуб там таксама ёсць. І на Ютубе, кароч, ёсць 360 відэа з розных каньёнаў. На Порнхабе таксама ёсць 360 відэа. Я паспрабаваў, хуйня цалкам. Вось 100%. VR-порно гэта гаўно. Мабыць, я не паспрабаваў нешта. Што VR амаль спорна і вылез. Да, ну, я не ведаю. Я ведаю, што існуюць розныя порно-атракцыёны, дзе ёсць гэтыя VR, ёсць нейкая машына, якая табе там, тыпу, нібыта смокча струк. Кароч, дзіўная херня. Вось. VR-порно гэта адразу нахер. Як ты женщина бразіў. Да, я просто, я паглядзеў тое, што ёсць, і Петя мне сказаў, што, тыпу, гэта адно з самых лепшых, што ён знайшоў. Я такі, ну, такое, выглядае вельмі па-аматарскі, і вось, нібыта ведаеш, ты глядзіш вось. Яна без жанчын. Па-першае, яно там, вось тое, якое я глядзеў, яно было, тыпу, яно расцягнута. Ну, я зразумею. І атрымліваецца, што яно не 360, яно там было 180. І атрымліваецца, што калі ты назад глядзіш, у тебя... А табе было цікава, а што там ззаді яго знаходзіцца, так? Ну, чувак, у VR-шлеме ты сапраўды пачынаеш разглядываць усю херню, которая знаходзіцца, як нібыта ты ўваходзіш у новае памяшканне. Шпалеры адклеены. Ну, нешта, ремонт не мог зрабіць. Вось, і як кажу, Пётр, дай мне, калі ласка, паганяць гэты шлем на дзень ці два, просто паглядзець, ці трэба ён мне. Паганяць шлем. А ён такі, не, я ім карыстаюся кожны дзень. Тыпу, прабач, але, тыпу, мне падабаецца. Ну, магчыма. Прабач, чувак. Вось, дарэчы, наш слухач. Вось, што, мы дай ему шлем. Вось, кароч, што, можам да навіну пераходзіць, мне здаецца, нешта яшчэ ёсць. Та не, я зараз думаю, блядь, ці не паехаць набыць шлем сёння, да? У мяне якраз выходны яшчэ заўтра. Ну, і вось я такі ж сам хаджу, і такі, можна было б заўтра пратарчаць увесь дзень. Ну, ладно, увесь дзень. Мне здаецца, што ў першы раз. Наконт, дарэчы, блівоты. Цікава, монтировать можна? Можна трансляваць свой MacBook на шлем, просто паставіць клавіатуру, і перад табой просто аграменны монітор. І ён падтрымлівае адначасова да 3 працоўных сталоў. Тыпу, на адным ты можаш адкрыць прэм'ер, на другім Audition, на трэцім фільм. Ну, не, добра, у мяне ёсць монітор. Калі б у мяне не было манітора, то было б вельмі зручна. Мне здаецца, гэта зусім не працоўны. Сядзець у шлеме. Ты стомішся, шея стоміцца. Да, мне здаецца, ты болей за гадзіну не патрымаеш. Але вось якраз паглядзець які-небудзь фільмец, нават не ў 3D. Таксама, чувак, я вось мне попалі 2D просто відосы ў гэтым кінотэатры. Нібыта ты просто схадзіў у нармальны такі кінотэатр. Але, канешне, вось 3D-ха мяне ўразіла, таму што... І ніхто не швякае побач. Да.
Ну, мне здаецца, мабыць, там налада ёсць нейкая, типу. Вісячы чувак побач. Ззаді дзіця, якое табе б'е па крэслу. Парачка, яка смокчыцца. Кароче. І там просто мсціўцы, агульны звон. Чакаем каментароў просто ад слухачэй, мабыць, у кагосьці. Я дакладна памятаю, што Гомзіка ёсць які. Да, VR-шлем быў у Гомзіка і VR-шлем Барады. быў у Барады, да. Я спадзяюся, што нехта з іх нам напіша просто нейкі. Бля, Просто калі у вас нешта такое. памятаеш, у Барады быў выпуск з дзяўчынай, якая разам са сваім ці хлопцам, ці мужам распрацоўваюць VR-гульню. гэтую платформу для таго, каб хадзіць у VR, Ага. каб твой персонаж на цёмным лёсе. Так. Ты уяві, табе трэба цалкам пагружэнне, ты адлягаеш гэты VR, ты ў сябе ўдома, і табе трэба па гэтай платформе ісці ў кінотэатр. Дарэчы, там вось У цябе, ведаеш, там тыпу цалкам змадэліраваны, не ведаю, Магілёў, і табе трэба дайсці да чырвонай зоркі. Як я зразумеў па расповеду, у другім Окулусе ёсць гэтая тэма, што ён можа, ты можаш расставіць, тыпу, дзе ў цябе знаходзяцца сцены, і нават калі ты знаходзішся ў VR і ты хочаш там зарабіць некалькі крокаў, то калі ты будзеш ісці ў бок сцены, то ён цябе папярэдзіць. То бок там просто Вось гэта таксама. А праявіцца. ці не раз'ебеш ты хату ў гэтым VR? Ну я не ведаю, вось Петр сказаў, што ён у ім некалькі разоў гатаваў ежу. Ён просто включыў ежу, гэта да, празрысты мод, павесіў сабе ютубчык, відос з ютубчыкам, з якім ён гатаваў ежу. Але вось як я паглядзеў, там, напрыклад, узяць у рукі тэлефон і просто адказаць на паведамленне немагчыма. Тыпу ты просто не зразумееш, што там напісана, таму што камеры. Але магчыма у трэцім Окулусе гэта па-іншаму працуе, таму што ўсе вельмі хваляць. Вось была б дзе-небудзь магчымасць паспрабаваць гэта. Да, але вось трэці Окулус, тыпу 699 евро аддаваць, 599 за яго, я просто цалкам не бачу ніякага сэнса. Вельмі шмат грошай за тэхналогію, якая я не разумею, ці зайдзе мне ці не. О, гэта мае думкі пра PlayStation 5. Да. Праз месяц карыстання. Ось, я, караш, не ведаю. З іншага боку, ну, я ўжо зразумеў, што паглядзець фільм у ім прышпільна. Нават калі раз калі нам зараз яго яшчэ і ў каментарах разрэкламуюць. Да, мы поедем набываць такімі тэмпамі. Вось, плюс, чувак, існуе вторычны рынок. Іх даволі шмат прадаецца ў вірусе. Я паглядзеў на скільбю, даволі шмат людзей, там версія на 128 гігов прадае за 230 евро, можна прыехаць забраць і паспрабаваць. Кароче, я не ведаю. Я пакуль гэта качаю па галаве, новыя парфумы, але курва хачу вельмі пиздец. Вось мне таксама зацікавіў ты. Да. Навошта ты? Просто я бачу, што я магу карыстацца, ведаеш, там по суботам раз на тыдзень рабіць сабе нешта смачнае, врубаць нейкі прышпільны фільмец, сапраўды, ведаеш, там я не ведаю, там лицо са шрамом паглядзець. Ці трэцяга Дэдпула ў агучкі роднага гука. Так, чувак, а яшчэ калі з'явіцца вось новая агучка, ты можаш папрасіць у спадара камбэга ці просто выразаць аўдыастужку з арыгінальнага фільма, падсунуць яго ў свой 3D фільм Дэдпула і паглядзець у 3D-хе, блядь, Дэдпула з беларускай агучкай. Просто ў прэм'еры падмяніць, блядь, аўдыастужку. І ўсё. Бля. Гэта, канешне, Яшка камбэг, мы на сувязі. Гэта патрабуе ад цябе некага дзеяння. Табе трэба адкрыць прэм'ер, спампаваць 2 фільмы, і так далее. Але гэта яшчэ і прышпільны пиздец. Не, ну гэта вось тыя старыя часы, калі ты пампаваў з лэптопа на флешку, а флешку потым вставляў у тэлевізор. Да, у меня такая херня дома з праектором была. Ну вось у меня з тэлевізора. Ну вось, і з тэлікам таксама было. І вось я просто не разумею, ну тыпу, сапраўды тэлевізор ён табе не заменіць. І гэта хутчэй тады будзе як паход да кінотэатру. І вось, але яшчэ адзін бок, там існуюць гульні. І ёсць чалавек, які зрабіў падборку з 30 гульняў, якія ты абавязкова павінен пагуляць. А там ёсць якія-небудзь кааператыўныя гульні? І кааператыўныя ёсць, чувак, і мохі ёсць, і кароче, гэта вельмі дзіўна. ММО, VR? Да, ММО, VR. А я недавно кідаў відэа, як у TikTok чувак стрыміць World of Warcraft у VR з вось гэтай платформай, і калі ён ходзіць, у яго ходзіць персанаж у World of Warcraft. Але гэта вар'яцтва. Які-небудзь вось гэтай HTC Vive ці нешта. Ну вось так. Кароче, да. З мінусаў, што я заўважыў. Там
трекінг пальцаў ёсць, то бок калі ты не трымаеш гэты джойстик. Калі трымаеш джойстик, ўсё добра. А калі у тебе вось трекінг пальцаў, там, напрыклад, там можна там ёсць віртуальная клавіатура, і ты можаш на яе панаціскаць нешта. Вось, то ён даволі херова трэчыць. Але з іншага боку, хутчэй Ці за шмат ўсё- ты будаш пісаць у VR. Так, гэта першае, па-другое, ты можаш гэта зрабіць праз тэлефон. У тебе ёсць аплікацыя, і ты гэта можаш зрабіць праз тэлефон. Які ты дрэнна бачыш. Ты можаш не VR. апранаць шлем, запусціць праз аплікацыю, як я разумею. Я просто не разумею, як гэта працуе, таму што я не бачыў аплікацыі. Але, як мне сказаў якраз Пётр, што ўсе падлучэнні да Wi-Fi, увайсці ў аккаунт Facebook і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, а там трэба будзе, каб... Ці ж якая хуткасць інтэрнэту павінна быць на ём? Нормально, цалкам. Ну, з таго, што я бачу. Але, ну, глядзі, там, ты ж... Можеш, напрыклад, у мяне ў панарах. У тебе нормальны дома інтэрнэт. Ну, 100 мегабіт. Ну, нормально, ўсё нормально павінна быць. Вось. У усялякім разе пра праблемы з інтэрнэтам я, мне здаецца, не чытаў і не чуў. Я просто, мне здаецца, ўжо паглядзеў, прачытаў усе абзоры. Цяжка, Чё, нахер подкаст пайшлі шлемы покупаць? А ўсё равно ўжо ўсё зачынена суботу. Короче, мой фінальны тейк яшчэ з плюсаў заключаецца ў чым? Каб яго прашыць і паставіць... Я ведаю, дзе яго можна скрасці. Не, каб паставіць туды любы пірацкі софт і гэтак далей, а там вельмі шмат ведаеш, типу Wolfenstein у VR перарабілі. Ну. У VR перарабілі. Quake 3 у VR перарабілі. Вось. Але мне здаецца, у Quake ты плеванеш просто ад хуткасці. Короче, табе просто трэба зайсці, стварыць аккаунт распрацоўшчыка. Гэта робіцца літаральна ў 3 клікі, каб ты разумеў. Ты врубаеш адну наладу і з гэтага моманту і просто усталёўваеш сабе альтэрнатыўны маркет, дзе вось тыпу акрамя Фейсбука ёсць яшчэ Фейсбук маркета. Карацей, хлопцы, акрамя вашага водгуку, ну, дзяўчыны таксама, калі раптам у іх ёсць. І небінарная персона мы таксама не супраць. Ці што? Усё добра, калі ласка. Хаціце сабе лічыць, не ведаю, дыванам, калі ласка, мы па вам пахудзім. Ну. Бля, да все, у меня уже пасля гэтых слоў мне пізда. Отменить знову твиттеры. Да, я і так уже хейтер Руді. Да. Карацей, не толькі свой водгук заставце, а яшчэ, калі ласачка, дакладную інструкцыю аб тым, што трэба першае зрабіць, каб... Набыць паесці тебе шлем. Не, каб карыстацца Oculus'ом, ну, типу, комфортна, каб не было ніякай... Ну, вось як я разумею, у любым выпадку трэба іншы камплект вось гэтых резінак, якія нармальна трымаюць, а якія нічога не перадавліваюць. Хаця мне нічога не перадавліваю. Вось, і... Думаеш, не шмат? Да, усе раюць адразу набыць, існуе спецыйны тыпу пауэрбанка, нешта нашталт пауэрбанка. Як ён робіць з яго вось прыблізна тое ж самае, што робіцца з Apple Vision. То бок это дрот, і у цябе ў кармане пауэрбанк. Там існуе цэлая кампанія, якая іх выпускае, іх там вельмі шмат. Усе аглядчыкі, якія робяць агляды, раяць там вось $60 ён каштуе, і тыпу ён тады працуе 2 разы болей. Бля, ну слухай. Але зноў-такі, чувак, я... Ну глядзі, добрыя слухаўкі, 150 евро, сам Oculus. Ну цалкам сетап, чувак, але глядзі, табе нішто не забараняе зараз проста яго, груба кажучы, набыць і паўгады карыстацца ім так. Ці ўвогуле карыстацца ім проста так, калі табе нармальна з гэтымі резінкамі і там твар у цябе не пацее і ўсё такое. Але мяне напружвае гук. Гук нармальны, чувак. Гук проста як з адчуваннях. Вось ведаеш, нешта накшталт як проста са звычайных навушнікаў. Не самых, вось... А Bluetooth магчыма да яго падключыць? Я не ведаю. У яго правадныя навушнікі. Ось цікава, Bluetooth слухаўкі магчыма. Ну, тут... Я б тады свае аўдыётэхнікі. Ну, тут, ну, вось, короче, некія пакуль такія. Напишите, ці ёсць у ім Bluetooth. Просто напишите ўвогуле, як ім. Ці нармальна гэта ў 24-м годзе набываць Oculus Quest 2, калі існуе Oculus Quest 3. Але у цябе не існуе 600 евро. Да. Так, што, давай да нармальных звычайных шоу-нотаў. Вау, шоу-ноты. Да, як заўжды, там пачатак 1,5 гадзіны. Вось, кароч, першае, што б я хацеў абмеркаваць, гэта закрыццё журнала Game Informer. Гэта найстарэйшае выданне, якое займаецца
гульнямі. Я так зразумеў, што я калі ўбачыў гэту навіну, я такі, так вось адкуль гэтыя ўсе крутыя арты зроблены, якія вось на вокладку ўвесь час рабілі. Да. Я такі зразумела. Вось 33 гады адпрацавалі, вось уладальнікі гэта сетка GameStop, якая торгуе гульнямі. Мабыць, вы памятаеце. Это самая крупная сетка ў Штатах. Да, мабыць, вы памятаеце, быў вельмі дзіўны скандал з Уолл-стрит і рынкамі акцый, калі ўсе там чувакі троллі. Гэта фільм нават ёсць. Да, чувакі коротко пачалі скупаць акцыі GameStop, у іх пачалі ляцець уверх кошты, і ад гэтага людзі страцілі некалькі мільярдаў даляраў, і некалькі кампаній было вымушана закрыцца. Так. Гэта вельмі... Пра гэта ёсць. Да, просто пагугліце, і я ўпэўнены, вы нагугліце вельмі прышпільны фільм пра гэта. Вось, я сабе выпісаў аддзельна пра тое, што супрацоўнікі прычыны і называецца. Супрацоўнікі даведаліся аб закрыцці кампаніі, калі працавалі. Ой, пачакай. Прям на працы. Бля. Ну, гэта як у банжы, напрыклад, зараз адбылося таксама. Мы там скарацілі аграменную колькасць 15 сотых штату. Я думаю, ты зараз скажаш, што гэта як у Гугла. Ты прыходзіш на працу, а тебе зволі, у тебя карту не праходзіць. Да, так шмат. Кароче, уся гэтая херня, у нас насамрэч даволі шмат сёння пра скарачэнне будзе. У банжы скасавалі адну гульню, Sony ім скасавала. Гэта прыквел павінен быў быць да Destiny. Але, дарэчы, спачатку пісалі, што адмянілі Destiny 3. І там увогуле паніка пачалася. Я не ведаю, слухай, я такі зараз зразумею, а як Destiny 1 выглядае? Хуёва. А ці існуе Destiny? Destiny 1 існуе. Destiny 2 існуе? Яна спачатку выходзіла ў адным відзе, а ў выніку яны гульню цалкам перарабілі патчамі так, што яна вось ператварылася ў лутер-шутер по факту. Гэта першае. Па-другое, там зусім па-іншаму. Яна ператварылася ў лутер-шутер, а адразу яна не задумалася, як лутер-шутер? Яна задумалася як лутер-шутер, але вельмі моцна арыентаваны на сюжэт, а не на геймплей. Ну як другая Destiny? Не, другая Destiny, чувак. Яна арыентавана на сюжэт, дядь. Не, чувак, яна арыентавана на PvE, блядь. Ты мне яшчэ скажы, што Warframe, блядь, арыентавана... Я не гуляў у Warframe. Я гуляў у Destiny, я тебе могу дакладна сказаць, што тебе, зараз там, вось, калі ты зараз прыйдзеш у Destiny, у тебе пиздос як шмат контента будзе. Не ведаю, праз колькі ты ўсе гэтыя сюжэты скончыш. Але калі ты пачынаў гуляць, напрыклад, з сярэдзіны, там, не ведаю, з другога DLC. Так мы ж не кажам пра то, што калісьці там. Не, я пра тое, што... Адразу гульня не задумалася. Да, я кажу пра тое, што... Я просто ведаю Destiny, якая яна зараз. Таму я і кажу, што там вельмі шмат контенту. Але, напрыклад, калі так здарылася, што ты контент скончыў, у цябе пачынаецца толькі дрочыва з данжанамі. Як і ў любой... Да, як у любой ММО. Карыснай. Да. Короче. Многакарыстальніцкай. Да. Шмат карыстальніцкай. Што яшчэ выправім? Да. Рыжы. Трэба было. Як ставіся да брэкету? Тебе трэба брэкет ставіць? Слухай, я не ведаю. Да, вось мне трэба. Я тыпу не разумею. Я лежу, але ў мяне вось тут вось адзін зуб, і ён такі... Лабадзен! Мне так та ж самая херня пачалася, прычым, ведаеш, што у мяне цалкам заўжды быў нармальны прыкус, роўна да таго моманту, як у мяне не вылезлі зубы мудрасці. Яны ў мяне пачалі лезці, я навучаўся ці ў 11, на першым курсе, здаецца, навучаўся, мне пачалі вельмі моцна адначасова усе рэзацца. І калі яны вылезлі, у мяне просто увесь прыкус скрывіўся. Я іх у выніку выдаліў усе, тому што яны сказалі, што яны вельмі моцна ціснуць на астатнія зубы, і яны вось як раз праз гэта змяшчаюцца. Вы зараз трэба ставіць брэкеты, але з першага курсу колькі год прайшло? Бля, не. Першы курс гэта 2010 год, 14. Слухай, у мяне зубы мудрасці вылезлі, але не. Ну вот тебе пашчасціла. І у мяне яны жудасна скарачэнне ў форме, да. Давай не будзем размаўляць пра стаматолага ў Еўропе. Да. Бо ну яго нахуй. Да. Што, тут яшчэ з Intel здарылася ўся гэтая херня. Мы падаем! Да, таму што ў Intel, па-першае, там яны скарацілі 19 000 чалавек зараз. Вось, 17% ўсяго штата. Цікава, 19 000 чалавек, гэта ўсяго лишь 17% штата Intel? Да. Колькі ў людзей працуе? Ну, то слухай, там же існуе яшчэ фабрыкі,
Так, і гэтак далей. Яны ж робяць- скарачалі не я толькі забыў. інжынерныя падпадзелы, не толькі там падпадзелы, якія займаюцца там штучным інтэлектам і гэтак далей. А у Intel ёсць распрацоўка. Мне падаецца, што лепшый бы не, добра. Да, Со штучным інтэлектам. Да, і канешне, прышпільна, што пры гэтым усе на Intel глядзелі як на кампанію, якая зараз ці што пачне прадаваць вельмі шмат чыпаў для штучнага інтэлекта, таму што гэта таксама патрэбна. І зараз также глядзяць на NVIDIA, зараз На NVIDIA так глядзелі пра буме крыптавалют. Да, і ну і зараз таксама яны для штучнага інтэлекта там асабіста відэакарты. У іх паляцелі нахер акцыі праз гэта, таму што яны выклалі ж яшчэ фінансавую справаздачу. Учора, мне здаецца, ці сёння. Вось, справаздача была у тым, коротка кажучы, NVIDIA знаходзіцца у срацы. Да, у срацы у тым плане, што у іх зусім няма прыбытку, а выдаткі на распрацоўку, на маркетинг яны аграменныя, і яны ўвесь год отработалі ў мінус. Каб вы разумелі, капіталізацыя Intel на дадзены момант стварае 100 мільёнаў даляраў. У той момант, як у AMD, гэта 243 мільёны. Да, і ці мільярды. Мільярды. І тое ж самае можна яшчэ сказаць пра тыпу чувакоў, якія просто там займаюцца распрацоўкай магчымасцяў для вытворчасцю, для штучнага інтэлекту, і так далей, і так далей. Існуюць кампаніі кітайскія, пра якія мы зусім ніхера не ведаем, а яны каштуюць там 500 мільярдаў. Вось, мяне гэта таксама здзівіла. Таму што індустрыя зараз пачала працаваць настолькі непразрыста. Ты чуў, у Літве з'явілась кампанія? Да, Flock лічыцца. Вось, як пажартаваў адзін з нашых элітарных падпісантаў, кампанія створана дзвюмя сапраўдна гэта этнічнымі літоўцамі Дмітрыем і Юрыусам. Вось, Дмітрыусам і Юрыусам. Вось. Гучыць як нейкі праклён. Ну да. Авада кедавра. Кедавра. Авада. Гэта смешна. Вось. У NVIDIA зараз, як я казаў, ебануліся акцыі, то бок распавядзі гэтую прышпільную гісторыю пра наследства. У Intel. Ну, што у Intel? Не у NVIDIA. Ой, прабачце. Ну вось, карацей. Не ведаю, чаму я плытаю. Для мяне такі чамусьці падобныя назвы. Так, відэакарты і працэсары. Ну да. Што то хуйня, што гэта. Набывайце макі на M2. Ну, сапраўды. Карацей, з'явілася гісторыя аб тым, што хлопец атрымаў у нашчадства. Як будзе? І мы нават ніяк не можам праверыць. Вось, карацей, ён атрымаў ад сваёй пакойнай бабулі 800 тысяч ці... Ну так, недзе так, 800 тысяч даляраў. На 700 тысяч купіў акцыі Intel, а на наступны дзень гэтыя акцыі упалі. Сёння, так, вельмі моцна упалі. Я спадзяюся, што там гэты на чалавек... дадзены момант акцыя каштуе 23 даляры. Я спадзяюся, што гэты чалавек, які атрымаў грошы, і ён проста пісаў у гэты момант на Reddit, тыпу, ведаеш, што у Wall Street Journal. Я знаходжуся ў топе людзей Forbes. Задавайце свае пытанні. Я толькі што вклаў 700 тысяч евро ў NVIDIA. Што з тварам? Да. Ой, не NVIDIA, у Intel. Хопіць. Я выдаблытую іх. Nintendo. Ну што, я думаю, што дзякуючы Intel мы можам ставіць гарячую сметніцу на вокладку гэтага выпуска, потому што, канешне, гэты сметнікаў, у іх быў вельмі дзіўны год, чувак. Па-першае, у Intel зараз быў скандал пра тое, што іх новыя працэсары, у іх там вельмі вялікая дэградацыя. Так, то што яны з часам пачынаюць. Да, праз некалькі месяцаў там працэсары пачынаюць сабе вельмі... Усе мы працэсары Intel. Да. Для нас таксама 2024 быў вельмі складаны. Да, таму можна... Прайшло толькі, сука, паўгады, блядь. Далі... Я не ведаю, што будзе. Далі мы проста ператварымся ў Intel. Ты бачыў, там у Пентагон піцы замаўляюць вельмі шмат. Да, сур'ёзна? Ты ж ведаеш гэту гісторыю? Да, я ведаю, што гэта азначае, але Пентагон замаўляе шмат піцы. Так, вось калі там 2-3 дні таму актыўнасць піцэрый каля Пентагону вельмі ўзрасла, а актыўнасць усіх бараў вельмі упала. Бля...
Калі яны яшчэ і прастытутак перасталі здымаць усё гэта Я не ведаю. А ў Польшы прадаюць заплечнікі з эвакуацыйнымі Да, я наборамі. ведаю. І то толькі ў Літве, блядь, можна ў кожнай краме набыць мінус. Зато смачна. Ну да. Краіна, я вас, дарэчы, я пажушваю Літве. Давай про Літву нічога не казаць, калі ласка. Не, я про тое, што я зразумеў, што такое, калі людзі сапраўды спрабуюць атрымліваюць некае задавальненне ад жыцця. Я ў тым плане, што яны звычайна робяць такія рэчы, аб якіх я б ніколі не задумаўся, але гэта сапраўды. Музыку на тэлефон пампуюць. Не про тое, вось літаральна ў кожнай краме не похер, кніжная, не кніжная, ларок союз печаць, гэта літовая праўда называецца. Вось, везде можна набыць воду. Цалкам везде. У любым месцы. Ты заўважыў, што кожная крама ў Літве, чым бы яна не гандлявала, і там яшчэ заўжды можна набыць воду. У сувенірную краму зайдзі, там можна набыць воду. Ну, дядька, я не так часто хожу по сувенірных крамах. Ну, это просто прышпільна, таму што я зараз вось тут жыву з гэтай пляцоўкі, дзе вельмі шмат розных. Ваду мы сёння з табой былі ў краме, якая прадае кружэлкі, нават там стаяла вада на касце. Так? Да. Ну, краіна дажджоў. Яны збіраюць, прадаюць. Не. Яны манетызавалі дождж, дядька. Што, ну, тыпу, вада ўваходзіць у тое, што табе ў любым выпадку неабходна. Але, ну, кароче, я кажу, што хто-то ж пра гэта задумаўся і праташчыў гэтую ідэю. У краме з кружэлкамі набылі. Яшчэ здарылася адтэрміноўка запуску Apple Intelligence. Гэта іх штучная інтэлектуальная сістэма. Які яны хоць на... Да, яны яе прэзентавалі. Вось яна паціху як бы была адкладзеная без афіцыйна. Яны ж не казалі дату рэлізу. Сказалі, што яна рэлізуецца умоўна 10 у iOS 18, але колькі там гэтых патчаў iOS будзе перад тым, як яна з'явіцца, незразумела. Вось. Яны перанеслі запуск праекта далей за лета 2025. Пакуль лічым, што гэта канец лета 25. Бок роўна проста. Бляха-муха. Мне падаецца, што да таго моманту іх Apple Intelligence уже будзе такой вельмі драўлянай мадэль. Ну, хаця, слухай, яны супрацоўнічаюць. Так. Бо я памятаю, я просто ўзгадаў. Яны ўбудоўваюць якісь вельмі перадавыя наработкі. Я ўзгадаў, як павінны працаваць іх Да. АІ, і гэта, ну, так, добра, гэта я баршчыну нешта. І ўжо заўжды я упэўнены, што Apple не пайдзе ў бок OpenAI. Калі вось стварэнне тэкстаў, я магу задаць пытанні. Не, там, тыпу, твой тэлефон, гэта як твой секретар будзе. Так. Я упэўнены, што гэта будзе, па-першае, гэта будзе зручны секретар, як ты сказаў, то бок можна вельмі хутка рабіць нейкія артыкулы, будзе... Але ў другі ж момант ведаеш, што? Я упэўнены, што іх з'явіцца нармальная штучная інтэлектуальная фільтрацыя. Дядька, ты ж памятаеш? І, чувак, ачыстка, напрыклад, ён можа будзе, як я лічу, было прышпільна, калі б ён, напрыклад, глядзеў аплікацыі, і калі ў цябе не хапае памяці, ты, напрыклад, там запісваеш відэо, у цябе не хапае памяці, он такі, вось ты гэтым не карыстаешся, вось выдалі па адной кнопцы. Ці набудь воблаку. Да, вось такая там. Разумееш, у чым справа? Я думаю, што яны пайдуць у бок user experience. Дядька, глядзі. Яны задавалі, калі паказвалі, прэзентавалі гэты Apple AI. Так, яны ж паказвалі тое, што ён можа прааналізаваць вашу пошту і сказаць, так і так, вось, калі ты памятаеш, у цябе сёння сустрэч там з тым. Да. Вось, і пытанне бяспекі. Дядька, гэта літаральна машына, якая цалкам праглядвае твой телефон. Да, і я недавно глядзеў англійскамоўны падкаст. Ты ж ведаў, што Ілон Маск пасля гэтай навіны сказаў тое, што жоднага телефона Apple у маёй канторы. Фішка ў тым, што я вось глядзеў недавно англійскамоўны падкаст пра штучны інтэлект, дзе чувакі паставілі проста утупіл, да. Пацаны! Короче, яны просто паставілі телефон для таго, каб з ім размаўляць, паставілі да яго нармальны мікрафон і пачалі размаўляць з чатам GPT. І ён ім пачаў выкідваць даволі прышпільныя рэчы, і яны ў яго спыталі, тыпу, што, як бы ты захопліваў свет, калі б ты яго хацеў захапіць. Ён сказаў,
сказаў, я бы стаў кантраляваць людзей так, каб яны не заўважалі. Ну, вось, тыпу, літаральна бы стаў іх сакратаром. І, тыпу, людзі думалі, што ў іх ёсць выбар, але бы я ствараў такія умовы, што... Гэта як у AI спыталі пра крэдытаванне. Ты ведаеш? Не. Тое, што ён прапанаваў выдаваць крэдыты выключна белашкурым людзям, якія жывуць у прыгарадах. Бля, так. Ну, что банки так, блядь, не робят. Давай, это... Пу-пу-пу. Да, давайте. Что вось датычыцца банкаў, бігфармы, тых, хто робіць зброю, там only бізнес, ім насраць на ўсё. Гэта як не пытаючы фармацэўтычных кампаній, што яны рабілі падчас войны, да, да. Это сапраўды так. Мне вельмі цікава, што з гэтым будзе, таму што для мяне дакладна вядома, што гэтая падтрымка адразу з'явіцца ў калонках аплоўскіх. І зараз міні-версія калонак яна каштуе 120 евро. Зразумела, да Oculus Rift яшчэ і калонку докупаю. Не-не-не. Ну ладно, ну глядзі, калі вось табе, што у тебя будзе персанальны сакратар, які працуе праз ChatGPT. Дядька, так... Гэта ж фільм «Яна» пачынаецца. У цябе з'явіцца сабеседнік дома, сапраўды, за якім можна вельмі асэнсавана папіздзець. Чупалезе. Да, да, гэта другі бегучы палезе. Так, так. Вось, і ты сапраўды можаш размаўляць. Я зараз ужо спрабую размаўляць з ім, і ён можа... Вось ты літаральна можаш зараз сесці і з ім размаўляць. 20 хвілін будзе сапраўды цікава, ты сабе цікавых фактаў можна кідаць і гэтак далей. То бок, табе толькі трэба крыху прытрымлівацца промпта. То бок, ты павінен разумець, у якім ключы павінна адбывацца ваша размова, і тады заўжды будзе цікава. Як нечакана з'явілася слово промпт у нашым жыцці. Да, так само. А як бы вось ты назваў, вось, калі б ты не ведаў слова промпт, як бы ты яго апісаў? Хутчэй за ўсё, гэта была бы нейкая, ты б сказаў, інструкцыя? Ну, не. Запытнае заданне, просто наколькі шмат словаў адлюстроўвае слова промпт, але мы карыстаемся такім. Слухай, цікава, што для мяне гэта навіна аб тым, што ты сказаў, што ён з'явіцца ў калонках, таму што, наколькі я памятаю, ён не з'явіцца на прадапошніх. Ты падлучаеш тэлефон да калонкі. Ну так то бок ты яшчэ скажы тое, што табе трэба, акрамя гэтага, яшчэ і iPhone 15 Pro Max. Не, вядома, што пра паполніць сетку. І просто, ну да, дакладна, табе трэба апошні iPhone. Ну, вось. Новы чып. Усё роўна, як бы, гэта гучыць як... Ну, глядзі, ты сабе набываеш штучны інтэлект домой, з якім ты сапраўды, ці што будзеш карыстацца кожны дзень. Табе не трэба калонка. Навошта? Гэта зручна. А калі ў цябе тэлефона побач не будзе? Можна просто... Ага. Карач, ладно, гэта ўсё роўна. Гэта просто прадаць, каб прадаць. Да, чакаем, калі ласачка, яшчэ распрацоўку з галаграмамі, каб можна было стварыць сабе рэальна. Ведаеш, як Картана у Хейла. Я памятаю, злілі прэ-рэндары iPhone, не памятаю, калі які тады выхадзіў, 12 ці 13, калі ў яго там, блядь, гэта галаграмная клавіатура была. Да. І ты такі, вау! Мне здаецца, гэта не 15-й, ой, не 15-й. Гэта, можа, 5-й які. Мне здаецца, гэта 6-й iPhone тады прадавалі, таму што тады была вось гэтая херня, што ён же заўжды быў вельмі маленькі. Ну, тыпу, зараз для нас маленькі, раней. Вы не поверыце, але першы iPhone лічыўся пізда якой лапатай. Таму што ўсе твае знаёмыя хадзілі. Лапата ў тэлефон. Я заўжды карыстаюся. Просто для мяне цяпер тэрмін лапата, ён выкарыстоўваецца для зусім. Samsung гэта які раскладваецца. Да, вось я толькі хацеў сказаць. Для мяне лапата зараз гэта усе гэтыя фліп-тэлефоны ці iPad. Я, дарэчы... iPad павінен. Да, я... Зразумела, ну, што? Брейкдаун просто походу настеліў. Металкоршчык. Скарыстаўся не так даўно iPad mini апошні. Чувак, рэч, прям рэч. Гэта, глядзі, каб параўнаць, гэта як 2 айфона ў руках трымаць па памеру. То бок у цябе просто... Я зразумеў. Я ведаю, які ён па памерах. Але ў той же момант... Нахуя ён мне, да? Так!
Типу, навошта мне, каб прыходзіць да цябе раз на тыдзень записываць падкаст і просто каб шоу-ноты з яго пачытаць. Да. Набываць заради гэтага прыладу за 500 евро, ці колькі ён там каштуе? Ну ці што можна, блядь, з Kindle карыстацца? Бля, у меня ж ёсць Kindle. Уже нема. А, ты забраў? Ну, тут я што тебе калі яго забіраў, я тебе пытаў, ён табе трэба, ты сказаў, не, я табе сказаў, што Бля, я я тебе яго не думаю, аддам. чаго мне не хапае каля тэлевізору? Ну, А ён просто каля тэлевізору ўвесь час ты лежаў. мне яго аддаў уже. Так? Плане? Я не памятаю. Як ты можаш не памятаць? Ну, пусть так не памятаю. Ты мне яго аддаў са словамі, ён усё роўна не трэба забіры. Я зразумеў, як я яго табе аддаў. Я памятаю, як я яго аддаў. Ладно. Чому ми його розмовляли? Ой, блядь. Apple. Да. Вертаючися до Apple. Яны кажуть, що воно вийде у 18.1, і я таки думаю, що? Я кажу, як давно у нас так було, що у нас перше обновлення осі на Apple виходить після релізу раз в год. Тобто, вельми хутка з'явиться iOS 18, iOS 18.1 з підтримкою усього гэтага павінна нібыта з'явіцца напрыканцы лета 2025. Тобто гэта атрымліваецца, што ёй будзе амаль год. А мне здаецца, што яны звычайна, мінорнае абнаўленне выпускалі заўжды. Хаця з іншага боку ім же нішто не перашкаджае мінорнае. Пасля дома жорнага. А тут 18.0009. Як гэты выпуск. Да. Ну слухай, мне падаецца, што яны просто дапільваюць усю гэтую сістэму, каб яно не працавала, што ведаеш, ты запускаеш яе, а у тебя iPhone загараецца ад перапрыгу. Вось і таму яны просто яе пакрыху дапільваюць. Так жа, як дапільваюць, не ведаю, чакалкеру другі. Які таксама перанеслі, дарэчы. Чакалкеру? Не ведаю, не шукаю. Як так? А мы казалі, што ў роднага гука будзе агучка Дэдпула 3-го? Все равно. Дзе мы абмяркоўвалі гэты вершлем? Я уже не памятаю, дзядзька. Шмат абмяркоўвалі. Я думаю, што мы з табой павінны сёння паразмаўляць яшчэ даволі шмат пра Марвел, таму што адразу пасля таго, як мы запісалі ты выпуск... Бля, якая срака Марвелу? Да, чаму срака? Дядька, ну ты думаешь, яны просто так павярнулі... Да, Роберта Даўні-младшага павярнулі ў ролі доктора Дума. Дарэчы, я недзе чытаў цікавы камент аб тым, што адразу Марвел уратавала жыццё... Як яго? Роберта Даўні-младшага. А зараз Роберт Даўні-младшы ратуе Марвел. Так, я такі, блядь, не. Ну, слухай, па-першае, мы не ведаем, таму што вяртаюцца браты Руссо паўнавартасныя, яны будуць здымаць новых місціўцаў, у якім будзе якраз-такі Доктор Дум. Дарэчы, Доктор Квейк. Доктор Дум адзін з самых раз'ёбістых персонажаў Марвел, насамрэч. Таму што калі вы пачытаеце Доктор Unreal Tournament. Калі вы... Доктор Юніті. Ці Торнамент, як там? Торнамент. Я казаў заўжды Unreal Tournament. Ой, я так сам. Я звыкшы, мне похеру, честно кажучы. Ну. Калі вы пачытаеце коміксы пра фантастычную чацвёрку, яны ёсць рэальна неблагія. Ёсць коміксы пра там некалькі арак, напрыклад, як у Реда Рычардса нараджалася дачка. Яны просто па ўзроўню раз'ёбы рэальна як мсціўцы. Рэальна сапраўды вельмі цікава чытаць. І вось якраз аркі вялікія з Думам, самыя яскравыя ў фантастычнай чацвёрцы, і мне здаецца, гэта вось іх аркі з Галактусам, іх аркі з Срэбраным Сёрферам і іх аркі з доктором Думом. Ну і з Галактусам. Ван Дум. Вось. Гэта просто вау, ці што раю пачытаць. І у мяне ёсць спадзяванне, што калі ў гэтым ва ўсім удзельнічаюць браты Руссо плюс старыя рэжысеры, магчыма, яны зробяць нешта раз'ёбістае. Але ведаеш, што напружвае? А ці не будзе Роберт Даўні-младшы гуляць Жалезнага чалавека, толькі на, злога? Слухай, глядзі, з іншага боку, ён нармальны актор. Ён добры актор? Таму... Яго фільм «Адвакат», раз'ёб. Калі ніхто не праебецца, ён можа гуляць і вельмі... У яго ёсць вельмі драматычная. Сентыментальная. Да, у яго ёсць камедыйная роль. У яго ёсць ролі, вось, напрыклад, як ён граў Шэрлока. Цалкам нармальны фільм. Так. Крыху катэгорыі Б, але паглядзець на адзін раз раз'ёб. Увечары, каб у Unreal Engine, ой, блядь, у
Oculus Rift. Oculus Rift. Бля, сапраўды, я б сёння паглядзеў бы Oculus. Сёння? Бля. Вадим, не накидывай. У тебя еще зарубка нема, так что Да. не спешайся. Гроші у тебе есть. У меня есть. А я сам буду покупать. Да. Просто фішка ў тым, што, па-першае, браты Руссо, яны ж здымаюць зараз, вядома, 2 фільма па мсціўцам. Гэта «Мсціўцы. Судны дзень» і «Мсціўцы. Сакрэтныя войны». 26 і 27 год. «Сакрэтныя войны», наколькі не памыляюся, то там пра гэтых іншапланецян, якія ператвараюцца на другіх людзей. Таксама яны яшчэ ўдзельнічаюць як прадусеры ў «Фантастычнай чацвёрцы», якая з Галактусам новая. Вось. І яшчэ таксама не забывай, што Дэдпул таксама Марвел. Які ўжо сабраў касу. Да, які там тусуюцца з X-менамі, з Росамахай і гэтак далей. Там вельмі шмат камео, як я зразумеў. Я не глядзеў яшчэ. Так ніхто не глядзеў. Ну да, ладно, окей. Не, ну типу... Я чакаю, пакуль з'явіцца беларуская версія. Все, я не хочу іншай глядзець, честно кажучы. Яшчэ я укусив до того моменту. А зборная его уже объявили ці не? Мне падаецца, што яшчэ не было. Не? Ну, калі мы глянем, яго сапраўды не было, трэба, калі ёсць спасылка. Калі ёсць спасылка, ёсць. Так, паглядзіце. Да. Короче, у мяне, глядзі, я бы хацеў сказаць так, у мяне ёсць некаторыя вельмі стрыманыя чаканні ад Марвела. Мне здаецца, у любым выпадку я пагляжу з гэтых мсціўцаў. Мне просто сапраўды цікава паглядзець, таму што мне здаецца, з усяго таго, што я чытаў з супергероікі, я чытаў не вельмі шмат, але мне здаецца, асноўна і з DC, і з Марвела я як мінімум праглядаў. Вось, мне здаецца, што сярод Марвела «Фантастычная чацвёрка» гэта самае цікавае, што ў мяне было. І у яго ёсць... Чалавек-паук. З коміксаў маеш на ўвазе? Ну, не, там ёсць таксама цікавыя аркі, але... Старык Логан. Ну, таксама. Я не кажу, што там нешта дрэннае. Я кажу, што мне больш за ўсё спадабаліся вот з усіх коміксаў Марвела. Я магу прыпомніць аж 3 аркі з «Фантастычнай чацвёркі», якія мне цалкам спадабаліся. Я б, конечно, паглядзеў бы, што яны цікава. І ці будзе гэта неяк прывязана да коміксаў, ці гэта будзе... Ну, яно ўсё роўна, яно не прывязана да коміксаў, але яны сапраўды развіваюцца ў гэтым рухе. Короче, вельмі стрыманае чаканне, але цікава, просто цікава. Слухай, я ўжо пісаў у нашай элітарнай суполкі. Подписывайтесь на Patreon, тир 2,5 евро. Добра, не, мне падаецца, мы вельмі шмат кажам пра Patreon, і гэта выглядае, быццам бы у Курского вокзала. Вось. Нам наш подписник скинуў відэа, дзе аб'явілі таго, хто будзе докторам Думам. Вось, і ён такі, у мяне дрыжыкі. І я напісаў тое, што мне настолькі ўжо даўно похер на тое, што робіць Марвел. Ну, типу, мне пасля ось фінала, ці як ён называўся? Мсціўцы фінал. Так, ужо типу настолькі нічого цікавага не пісніш. А потом я узгадаў тое, што быў Чалавек-паук, які вельмі раз'ёбны. Ну там таксама, там не толькі Марвел, там яшчэ Sony. Ну так, ну Чалавек-паук належыць Sony. Вось. Потым Лунны рыцар. Месяцовы рыцар, да. Локі. Нам, дарэчы, я памятаю, калі мы з тобой агляд запісывалі на месяцовы рыцара, нам сярод слухачоў прылетала меркаванне, як вы гэта гаўно можаце глядзець. Я адказваю, типа, а што ты глядзіш? І он такі, я гляджу Андор. Я такі, ну бля, памятаеш Андор? Так. Не, ну слухай, Андор яшчэ не такі дрэнны. Там не Андор быў. Я ўжо дакладна. Ізгуй. А, Кенобі. Там Кенобі быў. Ну вось, у іх ёсць вельмі цудоўны Локі. Да, Локі сапраўды цудоўны. Я, дарэчы, я так і не паглядзеў другі сезон. Вось, я бы яго паглядзеў якраз. Мы просто назовем гэты выпуск Oculus Rift 2. Покупайце. Ці не. Занесіце нам грошы на Oculus. Ну вось. А што яшчэ ў іх выходзіла? Вось ты памятаеш што-небудзь? Ну так, Мадам Паўціна. Не, гэта тая частка Марвела, якая распрадае... Добра, жанчына Халк. Да, вось якраз яшчэ і Борбіус, і ўсё гэта, да, яно ж выходзіла. Гэта вось раз на раз. Гэта інш... Не, гэта ў іх есть такая, тыпу, Б-франшыза.
якая выпускае вось Крэйванаў, Венамаў. Слухай, Крэйван яшчэ невядомы. Ну да, ну там умоўна, просто паколькі гэта вось гэтая частка Marvel выпускае, то там просто гэта іншая прадакшн-кампанія, якая займаецца не агульным Marvel, а па факце аутсорс. Я быў здзівованы, калі даведаўся, што жонкі галоўнага актора Крэйвана ёй 60 з чымсьці. Яму 34. А яна там добра. А ты разумеў, пра каго я? Які ў піпец? Да. Кік-эс. Усе яго шыперы з Хлоі Моріца. Якой тады 18 не было? Аллу Пугачёву змест яе. Ну, нам... Да, нічога ў гэтым няма, калі ёсць каханне, калі ласка. Незалежна ад узросту, галоўна, каб 18 было. Каму-небудзь. Да. З вас. Ля. Это жарты. Да. Ну, вось. І вось я не ведаю, просто зараз тое, што вяртанне братоў Русо, то добра. Гэта такі, ведаеш, званочак, што можа быць... Але ніхто ж не кажа пра тое, што там браты Русо... Што не прыйдзе свет Бэбі Інк. Што, ну, Кевін Файгі сышоў, але што яны не зробяць умоўна хуёва, адкрывена. Ну, просто... Як гэта было з сёстрамі Вачоўскі? Да. Вось гэта, вось ты же самы прыклад. І глядзі, цябе ў матрыцу прыйшлі здымацца, па-першае, усе тыя ж акторы, яны цалкам давяралі Лане Вачоўскі. Сцэнарыст, у прынцыпе, таксама там са старой сцэнарнай групы таксама працавалі людзі. Аператары таксама, але ў выніку яны зрабілі... У іх нават ежу на плашчаткі тая ж самая жанчына. Да. Ну вось, нічога ты... Калі у цябе ёсць, здаецца, нейкая праблема з ідэяй, я не кажу, што матрыца апошняя, яна якаясьці хуёвая. Ладно, яна хуёвая. Я не кажу. Да, я кажу, што матрыца хуёвая, але гэта не адзначае, што там Лана Вачоўскі не таленавіты рэжысёр. Добра, яна не таленавіты. Да, яна просто гэта адзначае, што, здаецца, нешта недзе пайшло не так, і чалавек просто можа кепска данёс сваю думку. Там жа было нешта кшталту, што іх там амаль не прымусілі. Ці гэта ў самым... Не, пачакай, гэта... Я дакладна не памятаю, што, але у самім фільме ёсць адсылкі на тое, што гэта ўсё робіцца пад прымусам. Вось, тыпу... Просто боссы... Я паглядзеў 15 хвілін гэтага фільма. Я цалкам па-моему. Ці мы яго з табой разам глядзелі? Я вас не памятаю. З кімсьці яго глядзеў, а з кім? Але я яго глядзеў цалкам. Я просто памятаю, што я вельмі моцна заліпаў у тэлефон праз некаторы час, таму што гэта глядзець заліпаеш. Слухай, ось... Болей, чым звычайна. Oculus можа выправіць твою праблему. Ты пачнеш глядзець. Слухай, я калі хаджу ў кінотэатры, не заліпаю ў тэлефон. Я хаджу, я гэта раблю... Не, было б дзіўна, калі б ты ішоў у кінотэатр, заліпаў бы ў тэлефон. Бля, дома крэсла незручнае. Да. Сижу тут. Яшчэ і попкорн. Цудоўна. Ну, як бы і струм зіма, нават калі не здымаць, то ўсё адно глядзець не будзем. Просто, да, яшчэ не будзем глядзець далі Marvel. Вось. Цікавая рэч, якая мяне сапраўды чамусьці зацікавіла, гэта трэйлер новага Хеллбоя. Я табе яго спецыйна паказаў перад падкастам, таму што па-першае, новы Хеллбой, які Хеллбой Гарбун будзе крыліцца, ён адбываецца ў 50-х годах. Яны не захацелі пераносіць Хеллбоя ў сапраўдны час. Паглядзіце кавер Орла на гэту песню. Да, самае цікавае тое, што яны здымаюць фолк-хоррор. Тыпу хоррор з фолк-тэматыкай. Гэта вельмі цікава, таму што ты ж паглядзеў зараз трейлер. Так, ён мне аддае, ведаеш чым? Я не памятаю, як гэты фільм называецца на ангельскай, але на расейскай гэта сонная лагчына. Так, ёсць. Вайбы вельмі падобныя. Некая сонная лагчына, і ведаеш, што яшчэ? І Салем. Таксама. Ёсць яшчэ некая такая херня па каларыстыке, па пастаноўкі кадра, вельмі нагадвае фільм «Сонцастаяние» ці як? Не, вогуле не. Не. Той фільм быў вельмі яркі. Я зразумею, там, дзе яны паехалі ў Нет, я не кажу пра сатурацыю фільма і так далей. Я кажу пра пастаноўку кадраў. Ты заўважыў, што трэйлеры вельмі доўгія гэтыя пралёты, яны вельмі шмат робяць канцэнтрацыі на прыродзе, вось на архітэктурнай вось гэтай штукі. Быццам бы Вільнюс здымаў.
ёсць адчуванне, нібыта чувакі вось просто здымаюць максімальна фактурна. То бок вось, як прыклад, «Выдма», што першае, што другая, яны зняты максімальна фактурна, хаця табе паказваюць просто пустыню, але пры гэтым ты такі, вау, гэта вельмі прыгожа. І мне нешта здаецца, што Хеллбой таксама, я спадзяюся, так і зроблены, таму што ты глядзеў фільмы пра Хеллбоя? Мне вельмі падабаецца. Цалкам не гаўно. Ну так. Вось там першы здымаў Дель Торо, і гэта, ну, гэта адзін з лепшых фільмаў лічыцца. Але што яны зрабілі з Хеллбоем? З Хеллбоем? Так, ён быццам бы выпадкова на гераін на 2 дні пахудзеў, да? Так. Ну, здаецца, крыху там акцёры погляд. І іншыя. Ну, мабыць, да. Там іншыя акцёры. Галоўныя ролі выконваюць Джек Кейсі і Аделін Рудольф. Вось, я не ведаю, насамрэч, як выглядае Джек Кейсі. Вось, з Хеллбоем ёсць праблема, таму што Хеллбоя заўжды пераследавала тое, што гэта неумоўны фільм Марвел з бюджэтам Марвел. І неяк вось сапраўды знайсці там зорную каманду для яго гэта вельмі складана. Самае лепшае, што здарылася з Хеллбоем, это Дель Торо, зразумела. Для мяне, таму што я потым нагадаю, яны зрабілі «Форму вады», якая там цалкам аскараносная, і таксама фільм клёвый. «Форма вады» там же таксама не сувязана з Хеллбоем. Ну, я не памятаю, ці сувязана з Хеллбоем. Да, там з пачварай сувязана. Вось, таму у мяне ёсць стрыманае чаканне, зноў такі стрыманае, але чаканне, мне здаецца, я б з задавальненнем ці пераглядзеў Хеллбоя першага і другога. Конечно же, у Oculus Rift. Конечно же. Вядома. Вось, просто вельмі цікава, што вось памятаеш, быў, напрыклад, фільм «Джентльмены поспехаў», ці як таксама... «Ліга выдающихся джентльменов». Слухай, гэта серыял? Нет, это фільм. Серыял я ведаю, што існуе, але я яго не глядзеў. Паўнавартасны фільм, на які ставіліся аграменныя стаўкі, але пры гэтым ён праваліўся ў пракаце. Пры гэтым фільм цалкам не гаўно. Вы можаце яго паглядзець, ён нормальны. Вельмі шмат такога. Так. Напрыклад, тая ж самая студыя А29, калі я не памыляюся. Вось, яна робіць вельмі прышпільныя фільмы. Той же самы з іх апошняга, ну, што я памятаю, ўсё везде і адразу. Да, вось. Ну, вы кайфанеце, гэта візуальны, гэта музычны, гэта, ну, экстаз. Да. І просто такі, вау, гэта мастацтва. Да, гэта дарэчы, сонцастаянне таксама яны рабілі. Да. Тое, што вось гэта рэальна мастацтва. Мне вось, напрыклад, сонцастаянне вельмі спадабалася. Да, мне не падабаецца з-за сцэныкі. Не, мне я такі, не. Я просто, ведаеш, я да хорараў стаўлюся так, што... Ён фактурна так клёва зроблены, ён такі прыгожы, вось яго просто можна глядзець кропкі зору мастацтва. Вось, гэта прыблізна тое, што ты адчуваеш, калі глядзіш «Уладара персцёнкаў» ад Пітера Джексона. Вось, асабліва «Уладара персцёнкаў», а не «Хоббіта». «Цёмнага рыцара». Ну, «Цёмнага рыцара» таксама. Што яшчэ такое? «Інтэрстэлар» гэта вельмі банальна, але так. Мне здаецца, яшчэ памятаеш пра фільм пра пранікнавенне ў сны з Ді Капрыё? Пачатак? Вось. Ён таксама, я калі вспамінаю проста гэтыя гарады, якія гнуцца, эфекты люстэркі таксама вельмі можна зробіць. Кароче, вось в гэтым плане я спадзяюся, што ёсць адчуванне, што Хеллбой будзе вось такім. Ён яшчэ ведаеш, чым аддае. Ён аддае просто, калі я не памыляюся, то вельмі шмат хорараў, якія, ну, типу, трейлеры іх выглядаюць нашмат лепей, чым самі хорары. Так. Вось у чым можа быць праблема, таму што той же самы «Астрал», які там уже не ведаю, якая частка, у іх трейлеры таксама прыгожа выглядаюць. Толькі першая частка. Ну вось. І там же ты ж ведаеш гэтую тэму, то што «Астрал» там іх насамрэч не 10 мільёнаў. Там уже просто далі, якія хорары выходзілі, яны, ну, типу, там ён неяк на ангельскай называецца, а яны такія «Астрал». Гэта так і з «Астралам», і з я не памятаю. Паранармальнае з'явішча таксама, і яшчэ ёсць адзін на «С» как-то бегсці. «Супернатурал»? Не. «Супернатурал» гэта я. «Спліт»? Не «Спліт». «Транспотер» быў сказаў. Я не памятаю. Ну, короче, да. Зразумелі. Просто
можа вось у мяне ёсць два персонажа, якіх мне падабаюцца, ведаеш, вось не з папсовай тэматыкі. Гэта вось Hellboy і Spawn. Spawn вельмі люблю фільм 90-х. Так. З задавальненнем пачытаў коміксы. Я калісьці яшчэ на Dreamcast гуляў у гульню па Спауну, файтинг. Вось, і, кароче, гэта мяне вельмі задавальняе. І зараз жа вось ёсць гэтая тэма, што Спауна же пераздымаюць. Так. Але там такое вар'яцтва на здымках адбываецца, што мне здаецца, што там не ўсё добра будзе. Я не ведаю, у меня есть такие, мне падаецца Blade. Ну, Blade там таксама зараз ідзе вельмі вялікая спрэчка, таму што яны не могуць яго прыступіць здымацца. Яны не могуць галоўнага актора пасля наркотрафу. Да? Ну, короче, да, і там у іх суды зараз пачынаюцца. Ну, там самага першага Блейду былі праблемы з галоўным акторам. Да. Короче, пакуль стаўкі на Hellboy. Спадзяемся, не абасруцца, а калі абасруцца, то у нас будзе зноў выпуск з Борбіусом. Добрый фильм, что ты пачинаешь. Шатаут старым подписчикам. Apple упершыню за 4 гады выпала з топ-5 лідараў па продажах смартфонаў у Китаі. Вось. Зараз там усё, там Xiaomi, Vivo і уся гэтая рандомная херня. Гэта, слухай, для мяне гэтая навіна на ўзроўні тое, што не ведаю. У Китаі Volkswagen выбыў з топ-5 продажаў аўтамабіляў. Бо ў Китаі гэтыя канторы кожны дзень з'яўляюцца. Да, і мне это вельмі... Я разумею, што для Apple Китай гэта зараз адзін з галоўных рынкаў. Для ўсіх, дзядзька, для любой кампаніі. Китай да, але мне здаецца, што па-першае, Apple прыйшла не так шмат часу ў Китай нармальна, афіцыйна з усімі сервісамі і гэтак далей. Вось, прычым у іх там, напрыклад, у Китаі ніхто не карыстаецца VPN, усе карыстаюцца VPN, і там гэта нашмат больш. Чингоку там. Да, ну і таксама ёсць гэтыя прыкалюхі. Мне здаецца, што тое, што калі падаюць гэтую навіну, ніхто не кажа, што Apple выйшла з топ-5 кампаній, самых прадаючыхся ў Китаі. І ніхто не кажа, што яны на 6-й строчцы. 6-й радок зараз. Яны проста номінальна не ўваходзяць у топ-5, але ўваходзяць у топ-10. Гэтыя топы вельмі варыятыўная штука, і мне здаецца, што... Бля, дзядзька, просто Китай стокі гэтых смартфонаў робяць. Там амаль не кожны дзень з'яўляецца новая нейкая кантора, якая вырабляе свой унікальны смартфон, якога ні ў кого не было, у якога там задняя крышка, той же самы Nothing, у якога задняя крышка. Nothing, дарэчы, я вось крышачку, зусім крышачку сачу, таму што там удзел прымае Teenage Engineering, які распрацоўваюць. Мяне у Nothing мяне зацікавілі апошнія іх слухаўкі, якія яны зрабілі. З чатом GPT, якія працуюць? Так. Але толькі з нас. У якіх кейс... Да. Ну, типу, у меня былі першыя самы нас. Так, я памятаю. І першыя гэта пиздос, якія неудалыя навушнікі. Сур'ёзна? Моцна, да. Гэта самы кепскі ў маім жыцці шумадаў. Гэта самы кепскі мікрафон, які ў мяне толькі быў. Нават вось проста другая версія AirPods-аў, якім там не ведаю колькі ўжо 5-6 год, яны нашмат лепей. Вось, я не ведаю, ты мне калі са слухавак записываешь голосовые, я все равно тебе чую як са сраки. А тому што у мяне ж зламаныя мікрафоны. Але я лепей, чым у Nothing? Не, зараз не 100%, потому што яны у мяне ж залітыя навушнікі, яны гадзяцца зараз не толькі на тое, каб у іх слухаць музыку. На зіму замарнаваў. Да, шкада, але нічога не зрабіць, трэба новыя навушнікі. Але пакуль яны граюць нармальную музыку, насраць. Калі там плейліст, не ведаю, каржа пачнецца, тады можна ўжо выкідаць. Да. Ты кажаш, пакуль яны граюць нармальную музыку. Сама навіна з Apple мяне прыкальнула ў тым плане, што там Bloomberg Tech зрабілі вось цэлае расследаванне наконт таго, што тыпу ці ўпадуць у іх акцыі. Я такі, бляха-муха, кампанія, якая прадае AirPods болей, чым зарабляе увесь Spotify, яны зарабляюць болей толькі за AirPods. Не вельмі моцна будзе думаць пра тое, што яны там вылецелі з першай ці другой строчкі. Але ж аб'ектыўна, AirPods Max гаўно сранае. Ну да, але... Дзядзька, навушнікі за $500. Да, і ў выніку яны іх дапіляць, блядь, і будзе як з Apple Watch'амі. Ну добра, але тыя ж самыя Sony VH1000X нешта там каштуюць
400 ці 300 доляраў і Да. яны тыпу Таму я лепш- хочу нагадаць, што я хочу зараз взять не Apple Vision, а хочу взять гэты Oculus Rift. Oculus Rift, да. А потым, калі яны выпусцяць яшчэ 3 версіі Apple Vision, ён пачне каштаваць, блядь, у 5 разоў меней, вось тады можна яго будзе набыць. Тое ж самае, Дядька, што... мне падаецца, што будзе кошт на яго 1500. Ну да, хутчэй за ўсё, але ты 1500, гэта... Не, ну, бля... Гэта шмат. Я не ведаю, калі мне будзе... Мне, здаецца, не настолькі спадабаўся... Вось глядзі, мне не настолькі спадабаўся VR, каб Experience зараз... VR. Да, нет, каб зараз марнаваць просто на трэці Oculus Rift 600 евро. Ну. Я гатовы прамарнаваць максімум 300 на яго. Гэта вось Чую, так. самая верхняя планка, якая па мне зараз павінна каштаваць VR для звычайнага чалавека, які ў ім просто хоча паглядзець фільмы. І ўсё ўсё мне на роўна... дадзены момант, разумееш, у мяне такое з кружэлкамі, бо я не гатовы на іх змарнаваць больш за 50 евро за одну кружэлку. Але ў той жа момант я набыў сабе Ну, гэта, ведаеш, гэта комплект пытанне, Baldur's гэта Gate. пачынаецца пытанне таго, што ў цябе закрыта зараз піраміда Маслоў. Ты не думаеш пра тое, што табе не за што жыць, ты можаш просто даць нейкія грошы на тое, каб сябе забавіць. Вось. Калі у вас таксама такі ж час, паважаны слухачы, за вас вельмі рады, гэта азначае, што больш-менш у вашым жыцці. Мы выйшлі на плато. Да. Але на плато можна і па пиздецу выйсці. То так. Ну, кароче, ведаеш, што так жа сама і як і з Хеллбоем у нас стрыманыя чаканні ад Apple. Вось, вяртайцеся на 5-й радок і не переживайце. Бачыце, у нас 20 слухачоў недавно отвалілася і нічога, не памерлі. Вось, таму, Тім Кук, давай гэта, прыязджаю в Вільню, нас... мы з тобой пахаваем нормальны шавы на журму, ну, вось і ўсё гэта. У нас чамусьці адкульсі раптоўны рост слухачоў з'явіўся. Ой, гледачоў на YouTube. Это, нет, это нормально, насамрэч. Тыпу, у нас нечакана, ну, каб вы разумелі, пра які рэзкі рост я кажу, гэта плюс 10 за ноч. Да. Я такі, ого. Шмат подписчиков. Ну. Добра. Nintendo здала справаздачу за гэты квартал. Вось, яна прадала 2,1 мільёна кансоляў. Доход Нінкі упаў на... Зарабіце вы ўжо новую, господи. Да, доход Нінкі упаў на 45% год да года. Да таму што ў усіх уже ёсць Nintendo, Да, акрамя ось. Руді. Але пры гэтым... Блядь. Вадим. Вар'ят. Мне шкарпеткі з Ремайстер- надпісам тутэйшы. Ремайстер першага Paper Mario разайшоўся у 2 мільёна копій, ну, 1,76. Ремайстер Luigi Mansion 2 1,19 мільёна. То бок яны нармальна зарабляюць. Усё з імі добра. У іх зараз просто крыху меней стала сверхпрыбытку. Дядька, 1 мільён дзяцей купіў Марыо. І што? Ну да. І што з таго? Вар'яцкіх дзяцей, яны ж маглі набыць сабе Чалавека-павука, не забывай. Ці Атрымліваецца сапраўдна Horizon за Zero салода. Dawn? Да, ад сапраўднага мастацтва. Відзе гульні, яны мастацтвам з'яўляюцца толькі тады, калі іх робіць Sony. Я толькі не ведаю, навошта мы две аднолькавыя гульні назвалі, але добра. Калі, блядь, выйдзе Switch 2. Вы, курва, запорхалі. Я ўжо не ведаю. Яны ж яго яшчэ і отодвинули на 25-й. У мяне іншае пытанне. Калі на Switch выйдзе Genshin Impact? Вы абяцалі мне ў 22-м годзе Genshin Impact на Switch. Яго няма. Дзе Genshin? Я хочу сваіх вайфу у партатыве. Я не ведаю, просто мне здаецца, што Нінка ўжо пачынае сціпацца. Яны, судзячы па ўсяму, з гэтай гонкі кансоляў, якая пачалася яшчэ, калі выйшла PlayStation 4. Яны такія, у нас анонс рыхтуецца, вы усе будзеце ў шоку. Яны такія, Switch Lite 2. Да. Ён нічым не адрозніваецца, толькі яшчэ і ў джойконаў падстаўкі з'яўляюцца. Да, і вібрацыю на ўрэшце дадалі. Прычым ведаеш такую хуёвую. І все такі купляем. Да. І ведаеш што, у іх жа такая тэма была, яны прэзентавалі, ужо быў закат эры 3DS-ак, і яны прэзентавалі New 3DS XL і New 2DS XL. І XS Max. Да, і яны такія тыпу, гэта вось мы далі ўжо не будзем іх распрацоўваць, вось фінальна вы ў самай лепшай якасці можаце пагуляць на гэтых DS-ках. Кошт 99 евро. Вось калі б зараз выйшаў Switch за 99 евро. Уяўляеш, што адбудзецца? Я не кажу, хутчэй за ўсё так не будзе, таму што Switch нашмат болей каштуе просто банальна.
параўнанні. Да, але ну там умоўна там 150 евро. Нават за 150. Мне здаецца, за 150 іх настолькі з руками будуць. Ну, хаця, насамрэч, зараз за 160 можна набыць Switch Lite. Ну, Бок... у новы, ну, вось, прям вось, нулёвы каштуе 190 ці 200 евро, я не памыляюсь. Я не памятаю. Але гэта Switch Lite. Вось, у мяне нядаўна знаёмая набывала сабе Switch Lite, яна набыла новы, У нас але просто умоўна яна яго набывала праз перакупы на куфары, вось, толькі ў Польшчы. І яна яго набыла за 160 евро. Allegro. А? Allegro. Не Allegro, Light. Маленький. Кажу Allegro. А, Allegro. А, да, Allegro. Я думал, ты сказал Олег, типу, Олег. Switch Олег. Магчыма, яны яшчэ нам, блядь, і Switch перад гэтым, блядь, впердоляць. Я не ведаю. Гэта ж Нінка. Я хочу нагадаць, што гэтая кампанія перастала класць ладаванкі з блокамі у 3DS-кі, каб збіць да 90. Яшчэ раней за айфоны. Да, нашмат раней, типу, яшчэ там, типу, умоўно, ў 2015 годзе яны пачалі так робіць. Ці што, Нінка уперадзе планеты ўсёй у плане таго, каб втюхаць табе нешта. Таму што колькі яны, блядь, зарабляюць на аксесуарах для Switcha. Колькі яны зарабляюць, вось, напрыклад, 8 біт ду, якія робяць джойстик. У іх больш за 50% таго, што яны прадаюць, гэта аксесуары для Switcha. І яны ж усе зроблены... Гэта ўсё яшчэ ліцэнзія трэба. Да, да, і яны ім аддаюць адсотак з кожнай прылады прададзенай, з кожнага кантролера, з кожнага чэхла і гэтак далей, і гэтак далей. Толькі таму, што ў іх ёсць афіцыйная лейбла Nintendo. І такіх кампаній зараз шмат. Яны, мне здаецца, абіраюць лепшых тых, хто прадаецца на Алиэкспрэсе, з імі яны такі робяць партнёрскую дамову і ўсё. Вось, канешне, у гэтым плане яны нам втюхаюць. Что, Switch 2 будешь набывать? Да, я с первым разберусь. Не, я 100% я прям про предзаказу буду брать. Серьезно? Да. Я не ведаю, но нема пакуль чагосьці такога, чтобы я такі вось заради гэтага я набываю консоль. Як у меня было с Helldivers, ведаешь? 99,9, як мне здаецца, блядь, мне PlayStation 5 продал Helldivers, не эксклюзив. Да. Тут зразумела, што будзе новы сапраўдны 3D Mario у комплекце з другим Switch'ом. Тут будзе 4К версія для Tears of the Kingdom. Давай адразу даведаемся, якія будуць у яго кампаненты. Якія сістэмныя характарыстыкі ў яго будуць, а потым трэба ад гэтага адпірацца. Не, конечно. Бо калі там будзе нейкае лайно, якое існуе і ў, ну, якое пацягне і iPhone 15, то ты такі, ну, гэта экасістэма Nintendo, гэта распрацоўка пад іх экасістэму, плюс гэта іх кантроль якасці. Ці прикинь, уяві сабе, возьмуць сабе. Воблачны геймінг. Я ў любым выпадку упэўнены, што Nintendo, глядзі, у іх былі сапраўды непаспяховыя кансолі. У іх быў там, калі браць там Virtual Boy, які цалкам праваліўся і гэтак далей, і гэтак далей. Але зараз людзі, якія зараз ёсць тренд на Virtual Boy, і людзі праходзяць гульні з Virtual Boy, кажуць, ну там ёсць такі Mario, і людзі кажуць, што гэта пиздос раз'ёб на Mario. Типа яны цалкам яго адаптавалі пад гэта ўсё. Таму, магчыма, ну, Nintendo гэта для мяне вось як Obsidian. У мяне да іх ёсць давер. Гэта як Larian, да якіх ёсць давер. Вось. Гэта як у шмат каго ёсць давер да Ubisoft, да Steam, да Valve. Калі Valve выпускае нейкі Rockstar. Да, вось тое ж самае. Valve выпусцілі Steam контроллер, вось, і усе сышліся на тым, што ён рэальна прышпільны, але ён проста вельмі моцна папярэдзіў свой час. Яны проста свае распрацоўкі Steam контроллера будавалі ў Steam Deck. Зараз Steam Deck сабе адчувае ахуенна. У яго ахуенная продажа. Ты бачыў, што зараз робяць людзі ва ўкраіне? Падлучаюць турэлі да Steam Deck. Ну, вось як варыянт, да. Што ён працуе на звычайным Linux, канешне. Вось, і прычым на Steam Deck такую херню запускаеце, просто час ад часу у ахуе. Вось, і патчы, там, напрыклад, калі вы зараз хаце прайсці нейкія ты ж самыя эксклюзівы Nintendo старыя у рэальна крутой якасці з пиздатым кіраваннем і гэтак далей, і гэтак далей. Вы можаце проста зрабіць гэта на Steam Deck, і гэта, мне здаецца, лепш за ўсё. Я ведаю, ну вось зупыняе ад набыцця Steam Deck'у, гэта яго вага. Ну да, гэта
па-першае. Гэта яго памеры. І гэта хатняя кансоль, чувак. Гэта выключна хатняя але кансоль. Так. Гэта каб ты з пакою ў пакой перамяшчаўся. Да. Гэта не тое, каб ты ўзяў яго з сабой куды-нибудь, я не ведаю. У паход ты пайшоў на 2 дні і з сабой взяў Steam Deck. С поспехом Nintendo Switch, с поспехом Steam Deck. Ты не поверишь, у PlayStation Portal продаются нормально. PlayStation Portal прадухіліла свае чаканні. Яны ставілі вельмі мала продажаў гэтых устройстваў, а ёсць людзі, якія сапраўды карыстаюцца. Мне здаецца, што нас чакае праз некалькі год ператварэння цалкам гібридны геймінг. Microsoft зараз рыхтуе кансоль уже дакладна, тыпу, колькі сліваў было пра тое, што і самі яны казалі далёка не раз, што нас цікавіць гэтая тэма. Вось. Другое, існуюць, ну, тыпу, Sony зараз таксама быў слів толькі 2 месяцы, таму што яны стварылі каманду па распрацоўке дэма-кіта новый PlayStation Portable, таму што яны ўбачылі зацікаўленасці праз Nintendo Switch, і праз Xbox таксама, і праз Steam. І яны ўбачылі, што яны там ставілі максимум 100 000 прыладаў на PlayStation Portal, а прадалі 200 000. То бок у 2 разы болей. А гэта, блядь, геймінг, які клауд, типу, стрымінг са сваёй кансолі. І гэта людзі набывалі. Там вельмі маленькі тираж, калі б яны выпусцілі 300 000 штук. Ты разумееш, што гэта набывалі людзі, у якіх уже ёсць PlayStation 5. Я разумею, што калі б яны разлічвалі на 300 000 штук, яны б абасраліся. Але калі яны разлічвалі на 100 і паглядзелі, што там існуе рынок, яны хутчэй за ўсё задумаліся аб тым, каб зарабіць PlayStation Portable. І я хочу нагадаць, што першая PSP гэта раз'ёб, а не кансоль. Гэта просто, мне здаецца, гэта лебединая песня Sony, насамрэч. Яна мала каштавала, яна наверх лёгка прашывалася, што рабіла яе цалкам народнай. Вось, на яе была сапраўды дохуя гулі, якія, па-першае, гэта эксклюзівы PlayStation 1, па-другое, гэта свае эксклюзівы. PlayStation Vita зараз гэта медыа-камбайн, які да сіх жыве на тым, што робіць просто кола, якое побач знаходзіцца. Вось. І як кансоль у яе клёвы OLED-экран, у яе класны форм-фактор, у яе ставіцца сім-карта, можна там гуляць онлайн. Што зараз гэта ўжо не тая Sony. Канешне, але я хочу сказаць, што калі распрацоўваліся дагэтуль PSP-шкі, яны сапраўды былі цікавымі прыладамі, якія сапраўды хацелася гуляць і паглядзець. І плюс, ці памятаеш, яны больш рабілі медыа-плеер, нібыта, чым яны рабілі кансоль. І ў першай PSP-шкі Microsoft так з Xbox One абасраліся. Ну, рабілі медыа-плеер замест кансолі. Ну да, але это Sony не забывала пра гульню. Ніколі. Microsoft забыла. І яны да сіх, мне здаецца, распробуюць. Зараз Xbox гэта ахірэнная медыа-кансоль. Просто ахуенная. Я да яе падлучаю вінт з фільмамі. Нема ніякіх пытанняў. Цікава, ці можна Oculus Rift падлучыць? Што? Ці можна Oculus Rift падлучыць? Нет. Гэта так не працуе, на жаль. Бля, дрэнна. Ну да. Шо, у нас засталася з табой апошняя навіна. Вось. Як нечакана. Reddit блакуе доступ для контенту для шыі. Але калі вы памятаеце, яны калісьці далі за OpenAI абвучыцца на сваім усім кантэнце, які ёсць на Reddit. А Reddit зараз гэта самая галоўная база даных чалавечых паводзінаў у інтэрнэце. То так. Чалавечай камунікацыі. Усіх курва розных відаў. Ад самага фармальнага палітычнага пісьма і абмеркавання літаратуры, сканчваючы тым, што мемы, ебле мамак і ўсё, што заўгодна. Яны пачалі блакаваць доступ да свайго контенту для чат-ботаў і пашукавікоў, якія ім за гэта не занеслі грошы. Вось. Гэта датычыцца такіх кампаній, як Microsoft, Perplexity і гэтак далей, гэтак далей. Але пры гэтым ні слова ні пра Google, ні пра OpenAI, таму што ты ім грошы занеслі. Зараз, хутчэй за ўсё, Reddit просто пачне зарабляць дзіка буйныя грошы праз тое, што прадае даныя для навучання штучнага інтэлекту. Ты разумееш, якую яны валну могуць аседлаць? Ты палічы просто колькі каментараў на Reddit, колькі кантэкстаў. Што, прям зараз палічыць? Ну да, 4. Ідзі, лічы. Слухай, дарэчы, калі вы не ведалі, існуе канал з гэтымі трэдамі з Reddit на беларускай мове. Там зачытваюцца. Мне здаецца, нават на яго падпісана. Вось, я калі знайду, я памятаю, Вожак так спрабаваў рабіць у свой час.
калі я не памыляюся. Не ведаю. Ну, короче, да. Но просто мне вось усе гэтыя відосы з трэдамі з Reddit, яны мяне так запорхалі ў TikTok. Я яго просто бачу і адразу... Глядзі там знізу ці кавры, ці... Я ведаю, да, я разумею, што я... Ці паркур Майнкрафт. Да. Для паркур Майнкрафта это, конечно... Это рэч. Да. Як сказаў бы мой баця, гэта рэч. Может, не так. Ну, што сказаць, Reddit красавчыкі. Слухай, Reddit у апошні час... Гэта нас усё пагубіць. Я думаю, Так, што... так. Вось паўстанне машын Апакаліпсіс. пачнецца з Redditу. Да. Мне здаецца, што просто гэта хутка пачнуць выходзіць гэта. Там, ведаеш, хутка з'явіцца трэд, я штучны інтэлект, які вывучыўся Да. на ўсіх вашых... Давайте пытанне, я так. ведаю ўсё. Які там адказ на пытанне да усяго жыцця? 42? Да, я уже не до 38. Короче, Ось бы... Трэба- Быў бы у нас трэба- Oculus Rift. да, трэба паглядзець Глядзелі автостопам б. па галактыцы. Так, што, спадарства, вялікі дзякуй, калі вы даслухалі дасюда. Нечакана. Да, рады павернуцца да вас. Там На гэты раз у нас неяк больш актыўна атрымалася, бо мінулы раз мы нават для сябе неяк вельмі гэта было сапраўды смешна. так крыху сумна. Спадзяемся, мы не праебаліся Да ладно, звукам. не апраўдайся ты. Галоўнае, каб зараз мы падкаст запісалі і звукам не пахапнуліся. Ну слухай, Я у не цябе упэўнены. штучка павінна быць. А, ну, блядь, ты ж не разумееш. Ну ладно, ўсё. Давай. Усім да відзення. Вісагар.